Похвалений Ісус Христос. На веки веку. Аминь. Сьогодні, як і завжди, збирає нас чоловік з великої літери, кардинал Казимир Свьонт, щоб ми, розвітуючися з ним, могли подякувати Богу за його послугу і за його особу. Літургія буде виглядати наступним чином. Процесія до алтара, уступні обради, почуємо так само спочувальний лист Його святості Папи Бенедикта XVI, псалмодія з ютра незапомерлих, колекта, протяг літургії, як звичайно. Після комунії почуємо спочувальні промови. Після промов розпочнеться апошнє розвітання, процесія до місця поховання, молитви коли місця поховання. Как ксёндз кардинал Казимир Свьонт, так такая была его воля, буде похованы у крипті катедры, нашей катедры Пінської. І так буде виглядати літургія. Калі ласка, так само просив би верників, каб проход заўсёды быў каля забора, каб для евакуації. І так само у часі, каб ми комунії могли, святары могли дойти до кожного з тілом Христовим. Праз некалькі хвилин розпочинається літургія.
Вітаю вас, шановныя наши удзельнікі трансляцыі жалобных абрадаў, звязаных з пахаваннем памерлага 21 ліпеня о 9 гадзіне кардынала Казіміра Свёнтка, арцыбіскупа мітрапаліта Мінска-Магілёўскага на пенсіі і апостальскага адміністратара Пінскай дыяцэзіі. Жалобныя абрады адбываюцца ў Пінску, у горадзе, якому прысвяціў большую частку свайго жыцця спачылы кардынал. Труна з целам кардынала знаходзіцца на пляцы перад катэдральным касцёлам у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі, дзе служыў спачатку ксёндз кардынал Казімір Свёнтак, а затым біскуп, арцыбіскуп і кардынал. Цяпер мы бачым, як з базылікі выходзіць працэсія удзельнікаў жалобных абрадаў. Цэлебрацыю святой імшы, у якой якую канцэлебруюць біскупы, святары з розных краінаў, узначальвае арцыбіскуп кракаўскі кардынал Станіслаў Дзівіш, які на працягу доўгіх гадоў быў асабістым сакратаром благаслаўлёнага Яна Паўла II і асабіста добра ведаў спачылага кардынала Свёнтка. Жалобная святая імша спалучана з ютранню за памерлых. Цэлебрацыя святой імшы будзе адбывацца на лацінскай мове, а ютрань і пахавальныя абрады на польскай мове. Вялікая колькасць людзей бярэ ўдзел у жалобнай імшы і ў пахаванні кардынала Свёнтка. Гэта ягоныя былыя парафіяне, вернікі Пінскай дыяцэзіі, але таксама вернікі, якія прыехалі з розных куточкаў Беларусі, а таксама з іншых краінаў. У канцэлебры бярэ ўдзел кардынал Янис Пуец, арцыбіскуп на пенсіі, арцыбіскуп рыжскі на пенсіі, арцыбіскуп Войцех Земба, мітрапаліт Вармінскі, біскуп Антоній Пацыфік Дыдыч, біскуп Драгічынскі, біскуп Ежы Мазур, элцкі біскуп, біскуп Маркіян Трафімяк з Луцка, Украіна, біскуп Ян Савіла з Запорожжя, таксама з Украіны, біскуп Рышард Карпінскі. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei, et communitate communicatio Sancti Spiritus, sit con omnibus vobis.
Дорогие браты и сестры, сегодня с болем у сердца my rozwitajem się ze spaczylym kardynałem Kazimierem Świątkiem, człowiekiem głębokiej wiery i mocnego ducha, ze świętarą, jaki był całkiem oddany Chrystu i Kościołu. Serdecznie witaję wszystkich przybyłszych na tę żalobną uroczystość. Особливо serdecznie witaję eminencję księdza kardynała Stanisława Dziwisza, arcybiskupa, metropolita krakowskiego, eminencję księdza kardynała Janisa Pujeca, arcybiskupa ryżskiego, emeryta, księdzą biskupów z Białorusi, księdza pralata Krystyna Dubiel, czasowo powierzoną apostolskiej stolicy nuncjatury Republicy Białoruś, arcybiskupa Wojciecha Zięba, metropolita warmińskiego z delegacją, biskupa Antonia Dydycz, biskupa Drahiczyńskiego z delegacją, biskupa Jerzy Mazur z Elska z delegacją, biskupa Ryszarda Karpińskiego z delegacją, biskupa Markiana Trofimiaka z Ludzka, Ukraina, biskupa Jana Sobilo Zaporożie, Ukraina, biskupa Cyryla Klimowicza z Irkucka, przedstawników prawosławnej cerkwi na czele z biskupem Beniaminem, świętarów, konsekrowanej osoby, seminarystów, przedstawników świeckiej władzy, upełniawanego po sprawach religii i nacjonalności Wuliaka Leonida Pawłowicza, starszyniu pińskiego garwykalkama Gordzicz Aleksandra Aleksandrowicza, wszystkich przedstawników gardzkich i rejonnych władów. Serdecznie witam przedstawicieli rządu Polski na czele z szefem Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, panem ministrem Jackiem Michalowskim. Serdecznie witaję przedstawników dyplomatycznego korpusu w Republice Białoruś. Z wielkiej podziaką witaję lekarzy z Pińska, Mińska i Lublina. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, ostatni raz nas zaprosił na mszę świętą i licznie zgromadził przy tej zabytkowej katedrze w Pińsku świętej pamięci ksiądz kardynał Kazimierz Świątek. Z bólem w sercu żegnamy dziś tego człowieka głębokiej wiary, niezłomnego ducha, kaplana oddanego bez reszty Chrystusowi i Jego Kościołowi. Ten smutek i ból rozdziela z nami delegacje, kardynalowie, arcybiskupi, biskupi. Serdecznym podziękowaniem i powitaniem chcę zwrócić się do Jego Eminencji, najdostojniejszego księdza kardynała Stanisława Dziwisza, metropolity krakowskiego, długoletniego sekretarza sługi Bożego Jana Pawła II. Los nie szczędził świętej pamięci księdzu kardynalowi Kazimierzowi ciężkich, bolesnych doświadczeń. Jego życie było naznaczone cierpieniem, podobnie jak dzieje Kościoła na naszych terenach, ale z niebywałą energią i entuzjazmem prowadził on niełatwe dzieło organizowania od podstaw powierzonych sobie diecezji. Po utworzeniu na Białorusi konferencji episkopatu w 1999 roku ksiądz kardynał został wybrany jej pierwszym przewodniczącym.
W koordynacji prac episkopatu ksiądz kardynał odznaczał się nadzwyczajną mądrością, dalekowzrocznością, autentyczną troską o dobro Kościoła, pasterską i wręcz ojcowską miłością do ludu Bożego. Jako biskupi, jego współpracownicy, a przy tym jako współbracia młodsi wiekiem, ufnie korzystaliśmy z jego doświadczenia. Niemało zawdzięczamy trafnym radom i sugestiom, jakich nam w wojnie udzielał. Wiele nauczyliśmy się od niego, a przede wszystkim wiedzieliśmy, że zawsze, w każdej sytuacji mogliśmy liczyć na jego zrozumienie i pomoc. Często się mówi o zmarłym, że odchodząc do Pana pozostawiają po sobie pustkę. Nie chciałbym jednak użyć tego określenia. Ksiądz kardynał Kazimierz pozostawił po sobie nie pustkę, ale wspaniałą spuściznę, jaką jest wielkie dzieło odrodzenia Kościoła katolickiego na Białorusi, które rozpoczął i kontynuował z właściwą sobie odwagą i determinacją. Dziękujemy Ci dzisiaj za to, eminencjo. Pozostaniesz w naszych sercach i we wdzięcznej pamięci ludu wiernego, któryś Ty tak kochał i któremu niestrudzenie służył, dopóki starczyło sił. Świętej pamięci ksiądz kardynał odszedł do Pana po nagrodę za swe trudy i cierpienia. Ale jako chrześcijanie wierzymy, że nas nie opuści, że nadal będzie z nami. Będzie nas wspierał wszystkich swoimi modlitwami przed Panem, któremu wiernie służył przez całe swe ziemskie życie. A nasza żarliwa modlitwa za świętej pamięci księdza kardynała niech będzie wyrazem szczerej synowskiej wdzięczności za jego ofiarną posługę. Дорогі брати і сестри, сапраўды, усё życie księdza kardynała było одним wielkim świadczeniem wiery. Głęboka, żywa wiera dopomogła jemu przeżyć najgorsze czasy, nie upaść duchem i nie dozwolić zlu перемогти. U czas samych wielkich pokutów ksiądz kardynał był mocny, niepochisny duchem, bo wiedział, dziele czego i dziele kogo on cierpiał. Jego eminencja często mówił, że Bóg dał jemu przygorzą już nagrodę, dozwoliwszy własnymi oczyma ubaczyć odrażenie Kościoła, jego wiosnu probudzenie після довгої, ciemnej nocy ateizmu. Niechaj nasza szczera modlitwa za świętej pamięci księdza kardynała Kazimiera będzie wyrazem szczerej, synownej wdzięczności za jego ofiarne służenie. Niechaj pamięć про jego żywie u naszych sercach. Niechaj on odpoczywaje после ziemnej pielgrzymki u domie lubiaczego Ojca. Ваша Еміненція, Ексцеленції, поважані святарі, консекровані особи, представники державної влади, представники дипломатичних місій, брати і сестри, парафіяні, гості. Вітаючи всіх вас, як новопризначений апостольський адміністратор Пінської дієцезії, запрошую на початку цієї святої мші, нашої сердечної молитви, вислухати слов святого Отця Бенедикта XVI, який включається у гэтую молитву і разом з нами триває на молитві за душу святої пам'яті księdza kardynała Kazimierza Świątka, знаходячися там, у столиці нашого Kościoła у Ватикані.
Sua Eccellenza Reverendissima, Monsignor Aleksander Kaszkiewicz, Vescovo di Grodno e Presidente Conferenza dei Vescovi Cattolici in Bielorussia. Ho appreso con dolore la mesta notizia della scomparsa del Signor Cardinale Kazimierz Świątek, Arcivescovo emerito di Minsk-Mohilev e già amministratore apostolico di Секретар Pinsk. апостольської нунциатури Nell'elevare Мінську fervide Ксьонс Прилад preghiere a Dio Криспін perché Дубіль conceda il riposo зачитує eterno a questo спочивальний tenante generoso ліст, pastore. досланий Mi unisco святим spiritualmente отцом al Бенедиктом cordoglio XVI. delle comunità І він diocesane читає його dove на è італійській servito мові, con sollecitudine а il після ministero episcopale. буде прочитаний Ricordo переклад la testimonianza листа coraggiosa resa a Cristo святого e alla отця sua Бенедикта Chiesa XVI in на tempi білоруську particolarmente мову. difficili, come pure l'entusiasmo prodigato in seguito nel contribuire al cammino di rinascita Жалобну spirituale целебрацію e розпочав di codesto Paese. представленням присутних і коротким життєрисом кардинала спочила кардинала Казіміра Свьонтка, старшиня конференції католицьких біскупів у Білорусі Олександр Кашкевич, all'Episcopato bielorusso, al presbiterio, alle comunità а religiose e a митрополит tutti i fedeli delle chiese Мінсько-Могилівський che egli ha amato e Тадеуш servito Кондрусевич, di cuore апостольський адміністратор in Пінської parto діацезії, la confortatrice benedizione apostolica, quale segno di fede e підкреслив, di що speranza у гэты cristiana хвилини del до нас Signore Gesù. долучається таксама святий отець Бенедикт XVI. Бенедикт XVI скерував спочивальну телеграму на ім'я біскупа Гродзенського Олександра Кашкевича, старшині конференції католицьких біскупів у Білорусі у сувязі со смертю кардинала Казіміра Świątka. Ніжей приводим повний текст звороти його святості. З великим болем я прийняв новину об смерті арцибіскупа Мінська-Могилівського на пенсії і былого апостольского администратора Пинской диецезии кардинала Казимира Świątka. Узношу молитвы до Бога, каб ён даў вечны адпачынак гэтаму дбайнаму і шчыраму пастыру. Я духовно яднаюся з болем дыецэзіяльнай супольнасці, у якой ён з вялікім клопатам здзяйсняў сваё біскупскае служэнне. Я ўзгадваю об адважным сведчанні, якое ён даў Христу і свайму касцёлу у асабліва цяжкія часы, а таксама аб энтузіазме, з якім працаваў дзеля духоўнага адраджэння сваёй краіны. Выказваю таксама свае спачуванні арцыбіскупу Мінска-Могилёўскаму і апостальскому адміністратару аднутум Санкт-Седзіс Пінскай диецезіі митрополиту Тадеушу Кондрусевичу, усяму беларускаму епіскапату, манаскім супольнасцям і ўсім вернікам, якіх кардынал вельмі любіў і якім служыў ад усяго сэрца. Дасылаю вам сваё апостальскае благословленне як знак веры і хрысціянскай надзеі ва ўваскрослым Пану. Святы Айцец Бенедикт XVI. Таксама да слоў спачування святого Айца Бенедикта XVI долучається ксьондз арцибіскуп Джованні Анджело Бетчу, субститу секції агульних справ Дзяржаўнага сакратаріату святого Пасаду. Прагну выразіць словы належнай пашаны і прывітання у Христе Пану. Chryste, nadziejo zbawienia, życie i z martwych powstanie, do Ciebie w śmierci godzinie. Гучить гімн «Лютрані за померлих», які виконує префект адроджений спочилим кардиналом Казіміром Świątkом міждіацезіальної вищейшої духовної семінарії ім'я святого Томаша Аквінського у Пінську ксьондз Алексей Романчук. Гімн і псальми Лютрані звучать на польській мові, на матчиній родній мові
спачылага кардынала. a wszystkich z Tobą cierpiących, ojcowskie składasz ramiona, wisząc przybity do krzyża. Хоć спачылы кардынал Свёнтак нарадзіўся на тэрыторыі сучаснай Эстоніі у мястэчку Валга, ён прыйшоў на свет у польскай сям'і, атрымаў адукацыю на польскай мове, але тым не менш вельмі прыхільна ставіўся да распаўсюджання беларускай мовы, да яе уваходжання у літургію каталіцкага касцёла, разумеючы неабходнасць таго, каб людзі мелі магчымасць маліцца і маліцца на зразумелай ім мове. Дзякуючы намаганням кардынала Казіміра Свёнтка быў перакладзены рымскі імшал, асноўная літургічная кніга на беларускую мову. Lata nasze przemijają jak trawa, a Ty, Boże, trwasz na wieki. І сёння гэтая праца, распачатая спачылым кардыналам Свёнткам, працягваецца. Перакладаюцца літургічныя тэксты, тэксты святога Пісання. І дзякуючы таму, што людзі чуюць Слова Божае, чуюць малітвы і могуць узносіць малітвы на роднай зразумелай мове, і такім чынам гэта безумоўна спрыяе справе евангелізацыі на нашай зямлі, распаўсюджанню веры ў Езуса Хрыста сярод нашага народа, дзе яшчэ такія мы бачым згубныя наступствы дзесяцігоддзяў атэістычнага рэжыму, дзе яшчэ так шмат людзей, да якіх не дасягнула святло Езуса Хрыста. Zaprawdę Twój gniew nas niszczy, trwoży nas Twoje oburzenie. Першы псальм ютрання — гэта 90-ы псальм, у якім, між іншым, ёсць такія словы, што жыццё чалавека кароткае, цягнецца толькі 70 гадоў і 80 гадоў, калі мы моцныя, але Пан Бог адарыў спачылага кардынала ласкаю пражыць на гэтым свеце 96 гадоў. Ён адышоў дом нябеснага Айца на 97-м годзе жыцця, пражыўшы вельмі салідны па чалавечых мерках век і спазнаўшы шмат выпрабаванняў за сваё такое працяглае і напоўненае рознымі падзеямі жыццё. Byśmy zdobyli mądrość serca. Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Псалмодыя ютрання складаецца з 2 псальмаў і песні. Паколькі ютрань адбываецца падчас імшы, пасля псалмодыі будзе агульная малітва, калекта на лацінскай мове, якую прачытае галоўны цэлебрант, арцыбіскуп кракаўскі кардынал Станіслаў Дзівіш.
А заканчэнне ютрані будзе ўжо перад заключнымі абрадамі святой імшы. Будзе адспяваная песня Захарыі Бенедиктус, благословленный Пан Бог Израиля. Od śmierci wiecznej zachowaj mnie, Panie. Rzekłem, po dni moich odejść muszę. Ад вечнай смерці захавай мяне, Пане, такі рэфрэн песні гэтай ютрані. Пасля песні будзе яшчэ адзін псальм. Тэксты псальмаў нагадваюць нам пра прамінальнасць часовага зямнога жыцця, пра тое, што наступае гадзіна, калі дом часовага вандравання на зямлі чалавека разбураецца, ён адыходзіць, цела чалавека адыходзіць у зямлю, з якой было ўзятае. Цяпер мы бачым блізкіх супрацоўнікаў кардынала, ягоную гаспадыню, спадарыню Барбару Шыманскую, якая прыняла ў свой дом ксяндза Казіміра Свёнтка пасля яго вяртання з варкуцінскіх лагераў. Але ён не меў свайго дому, свайго прытулка. Гэтыя добрыя людзі прынялі яго ў свой дом і ўсё жыццё сваё пані спадарыня Барбара прысвяціла таму, каб быць побач з кардыналам, каб з ксяндзом Казімірам, пазней біскупам, арцыбіскупам, кардыналам. Каталіцкія святары не маюць сям'і, таму гэтая жанчына дала тое кавалачак утульнасці, хатняга цяпла, які толькі можа мець святар, які жыве ў цэлібаце на гэтым свеце. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Дарэчы, кардынал Казімір Свёнтак, нават стаўшы арцыбіскупам і кардыналам, не пераехаў са сваёй сціплай хацінкі, якую нават не цалкам займаў, на вуліцы Шаўчэнкі, тут у Пінску. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Chwal dusza moja Буду праслаўляць Пана да канца майго жыцця. Рэфрэн апошняга псальма жалобнай ютрані за святой памяці памерлага кардынала Казіміра Свёнтка. Kiedy duch opuści, znowu proch się obraca i przepadają wszystkie jego zamiary. On stworzył niebo i ziemię i morze ze wszystkim, co w nich istnieje. Мы бачым сцягі з чорнымі стужкамі, як выраз, знак жалобы вернікаў, якія страцілі добрага тату, бацьку на гэтай зямлі. Але мы верым ва ўваскрасенне Хрыста, мы верым у тое, што зноў сустрэнем яго у доме нябеснага Айца. Ochranie sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża.
Таму хрысціянская жалоба гэта не роспач, гэта не безвыходны смутак. Нашая жалоба поўная надзею на уваскрасенне і жыццё вечнае. Заканчивается псальмодия Юфрани. И теперь огульная молитва коллекта. Deus viter apostolicos sacerdotes, famorum tu Casimirum episcopum cardinalem, pontificari fecisti didate videre, presta quesubus, udeorum quoque perpetua aggregetur consortio, per Dominum nostrum, Пане Боже, які одарив біскупською годністю слугу Твого кардинала Казіміра, долучи його до супольності апостолів у небі. Тепер розпочинається літургія слова. Читание книги «Плачу Еремии». Моя душа сгубила спокой, и я забылся про счастье. Тогда я сказал: загинула сила моя, и мой довер до Пана. Згадай про мои покуты и недолю, про полын и отруту. Моя душа неспынно вспоминая про это, и марнее во мне. Гэта я нагадваю свайму сэрцу, таму і маю надзею. Літасці Пана мы не пазбаўлены, бо не скончылася яго міласэрнасць. Яна аднаўляецца кожную раніцу, бо вялікая вернасць твая. Пан моя доля, кажа моя душа, таму я спадзяюся на яго. Пан добры да таго, хто на яго спадзяецца, і да душы, што яго шукае. Добра, калі чалавек цярпліва чакае збаўлення ад Пана. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Не будет
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale Go za nas wszystkich wydał. Jakże miałby nam wraz z Nim wszystkiego nie darować? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciw tym, których Bóg wybrał? Czyż Bóg, który usprawiedliwia? Któż może wydać wyrok potępienia? Czy Chrystus Jezus, który poniósł za nas śmierć? Co więcej, zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za nami. Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk, czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. I jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani potęgi, ani co wysokie, ani co głębokie, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Jezusie Chrystusie, naszym Panu. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Цэлебрацыя пахавальнай святой імшы кардынала Казіміра Свёнтка была захаваная дзякуючы ягоным намаганням, бо доўгі час пасля вайны людзі не мелі тут святара, прыходзілі ў касцёл і маліліся, і калі б не з'явіўся гэты палымяны душпастыр, які палаў жаданнем служыць людзям, абвяшчаючы ім Божыя праўды, невядома, ці захаваўся б гэты прыгожы касцёл, пярліна сакральнага дойлідства і мастацтва, спадчына усяго нашага народа. І Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час Jezus сказав своїм учням: «Нехай не тревожится серце ваше, верьте у Бога и у мяне верьте. У доме Айца майго шмат святлиц. А калі б так не было, ці сказал бы я вам, что иду подрыхтовать место для вас. И калі пойду и подрыхтую вам место, прыйду зноў і забяру вас да сябе, каб і вы былі там, дзе я. А дарогу, куды я іду, вы ведаеце». Кажа яму Тамаш: «Пане, не ведаем, куды ідзеш. Як жа можам ведаць дарогу?» Jesús сказаў яму: «Я дарога
і правда, і життя. Ніхто не приходить, здається, інакш, як тільки праз мяне. Гэта слова Пана. Хто довіряє Богу, не буде осоромлений. Глибоко поважані брати і сестри, удільники сьогоднішньої жалобної урочистості. Гэты слови, може, як найлепей характеризують особу померлого кардинала Казіміра Свёнтка. Довір Богу. Бог на першому місці. Бо коли Бог з нами, хто супроць нас, як ми сьогодні почули у другім читанні слови святого апостола Павла. Довір Богу. Сподорожничав księdzu кардиналу на протягу всього його довгого життя. Так було, коли вибрав шлях у семінарію і застукав у двері гэтай пінської духовної семінарії. Хоч спочатку хотів бути філологом, хоч спочатку хотів йти вчитися у Віленський університет. Так було тоді, коли розпочав своє святарське служення з радістю. Недовго воно тривало, бо вже праз 2 роки знайшовся у камері смертників у Брестській в'язниці, але й тоді довіряв Богу. Тоді віддав свою долю, свій льос Богу, Богу милосердному. Коли Бог так жадає, щоб він жив далі, щоб далі служив Костьолу і людям, то все буде добре. Так було і тоді, коли прийшла війна, яка несла розруху, розбурення, не тільки матеріальне знищення, але так само і духовне. І потім, так само після війни, коли треба було провести аж 10 років у лагерах, щоб там так само нести послугу слова, послугу сакраментів. Так було так само і тоді, коли вернувся сюди, коли увійшов у 54-му годі в эту катедру в неділю, у простой Фувайці, коли много тут людей було, а не було святара. І коли став перед ними і сказав: «Я святар», як плакали люди. Яка радость була, це були сльози радості. А він з надією взявся за нову працю. В ті тяжкі часи, коли треба було відбудовувати не тільки гэту катедру, але так само відбудовувати святиню душаў людських, які стали, як быццам, духовною пустиней, яких випалив духовний Чорнобиль. Подобно тому, як гэта необдуманная меліорація висушила пінські болоти, і былыя легкие Европы сёння уже не з'являються ими. Так было так само и тоді, коли пришла адвільга, коли прийшла свобода, конец 80-х и початок 90-х годов минулого століття, коли Папа Ян Павел II уже человеку у возрасте 77 годов доверил Мінсько-Могилевську архидиецезу и Пінську диецезию. И он с довером принял это назначение. Так было и далее весь час, коли треба было отказывать на виклики часу, коли треба было будовать христианские супольности, обновлять костелы, будовать их и так далее. Одним из его приоритетов была отбудова Мінської катедри, так само и отбудова и открытие Вищейшої духовної семінарії. Був його ще й третій пріоритет – довести до беатифікації слугу Божого Зигмунда Лозинського, його духовного отця, того, якому він довірив. Гэта йому не довелося, але гэта спадщина сьогодні кладеться на наші плечі. І ми повинні идти за его призывом, и мы повинны учинить все, найперш нашей молитвой, как поширать культ этого святого человека, тем самым поширать культ так само и померлого кардинала Свёнтка. Так было и в часы, когда он захворел, особливо апошний год, особливо апошние месяцы. Я много разов с ним спотыкался в разных шпиталях,
і ў Мінску, і ў Польшчы, і тут. Ён казаў: я не баюся смерці. Я не здрадзіў касцёла. Я заўсёды заставаўся верным Богу, і я веру ў тое, што я не буду пасаромлены. Абсалютны давер Богу быў пуцяводнай зоркай гэтага вялікага чалавека, мучаніка нашага часу, жывога мучаніка, сведка веры і проста чалавека. Чалавека, з якім можна было добра паразмаўляць, які любіў гумар, які быў адкрыты на кожнага іншага. Я добра памятаю 7 верасня 1988 году, калі завяршаўся візіт яго эміненцыі ксяндза кардынала Юзефа Глемпа, прымаса Польшчы у Беларусь. Якія натоўпы людзей тут былі. Якое было духоўнае ўзрушэнне. Гэта было бачна, што надыходзіць новы час, час вызвалення, час свабоды веравызнання. Я добра памятаю, калі напрыканцы святой імшы таго набажэнства тады яшчэ ксёндз Казімір Свёнта уручае ксяндзу кардыналу Глемпу малітоўнік, напісаны рукой чалавека. Не было выдавецтваў. Цяжка было нават прывесці з-за мяжы малітоўнік. Цяжка было з рэлігійнай кнігай, але гэтым самым ксёндз Казімір Свёнта хацеў сказаць, не гледзячы на ўсе пераследы веры, не гледзячы на ганенні на касцёл, мы трывалі, трываем і будзем трываць. І ён папрасіў перадаць гэты малітоўнік папе Яну Паўлу II, як сведчанне веры. Сам быў сведкам веры, але адначасова хацеў паказаць, што і іншыя людзі з'яўляюцца гэтымі сведкамі веры. Я памятаю, як год пазней у гэтай катедры мы святкавалі 50-годдзе святарства ксяндза Казіміра Свёнтка, і тады з Драгічына прыехаў біскуп Владислав Янтрушук, які яму ад усяго сэрца дзякаваў за яго ахвярную працу, за яго сведчанне, за тое, што ён у такіх цяжкіх абставінах, у якіх Божы провід паставіў усё яго жыццё, ён застаўся верны свайму хрысціянскаму і святарскаму пакліканню, і ён нёс свет Евангелля кожнаму чалавеку. Ён сведчыў Езуса Христа і гэтым самым вёў людзей дарогаю збаўлення. Я неаднойчы прысутнічаў пры спатканнях ксяндза кардынала Казіміра Свёнтка з папам, благаслаўлёным цяпер Янам Паўлам II. Я бачыў, як свяціліся вочы Яна Паўла II, як ён радаваўся, калі бачыў гэтага чалавека, бо гэта быў жывы сведак веры. Таксама і папа Бенедыкт XVI вельмі шанаваў памерлага кардынала. Апошні раз я спаткаўся з папам Бенедыктам XVI напрыканцы мая гэтага году, і тады папа першае пытанне, якое паставіў мне: як маецца кардынал Свёнта? Мы ведаем, колькі ў папы праблемаў. Увесь свет, сусветны касцёл, а ён спытаўся пра яго. Гэта знак таго, што ён давяраў яму. Гэта знак таго, што ён яго любіў. Гэта знак таго, што ён шанаваў. А на пачатку гэтага набажэнства мы пачулі тэлеграму папы, у якой папа яшчэ раз узгадаў пра адважнае сведчанне, якое даў Христу, касцёлу і хрысціянскай веры памерлы кардынал. І таксама аб тым дынамізме, аб тым энтузіязме, з якім ён ішоў аднаўляць касцёл, падымаць яго з попелу, каб ён падымаўся, як фенікс з попелу, і ён падняўся. А ватыканскае выданне Осерватория Романо, самай галоўнай газеты каталіцкага касцёла, за 22 ліпеня гэтага году назвала беларускага іерарха непахісным дрэвам у хвіліну шторму, сведкам веры, іконай постсавецкага каталіцызму, сімвалам адраджэння касцёла ў Беларусі і яго надзеі. Сёння мы стаім над труною памерлага кардынала і ўспамінаем яго як неардынарнага чалавека, чалавека шырокіх поглядаў, чалавека вельмі добра адукаванага, чалавека, які быў сапраўдным біскупам, епіскопос, які глядзеў наперад, які вёў касцёл па ўзбураным моры ўжо 21 стагоддзя, канца 20-го і пачатку 21 стагоддзя вёў уперад, у Пінску, у горадзе, які ён вельмі любіў. Ён заўсёды марыў вярнуцца ў Пінск. Нават калі хварэў, калі з ім размаўлялася, як далей будзе Пінск, Пінск і Пінск.
Ён зросся з гэтым горадам. У гэтым горадзе завяршылася яго жыццё. Завяршылася жыццё чалавека, які правёў вельмі складанае жыццё, складаную гісторыю, багатую і трагічную. Гадзіннік яго жыцця затрымаўся. Аднак перад ім адкрылася вечнасць. І мы сёння молімся, каб гэта вечнасць была шчаслівая. Для яго настала вечнасць. Застаўся дом Айца Нябеснага, да якога ён ішоў усё сваё доўгае, цяжкае, пакутніцкае жыццё, ішоў кальваріяй нашага часу. І маем надзею, што дзякуючы нашым малітвам ён убачыць твар міласэрнага Бога і будзе радавацца вечнай радасцю. Тут, на гэтай зямлі, ён 72 гады пасвяціў ахвярнаму служэнню людзям, каталіцкаму касцёлу і нашаму грамадству. Пра гэту праўду аб жыцці і смерці хрысціяніна прыпамінае нам і сённяшняя жалобная урачыстасць. Мы жывём на зямлі, але жывём для Бога. Мы не нараджаемся для таго, каб паміраць, нараджаемся для таго, каб жыць вечна. У прэфацыі за памерлых мы спяваем, што жыццё чалавека не завяршаецца, але яно змяняецца. Яно змянілася, ён перайшоў, як быццам, на другі бераг ракі, каб жыць ужо у святле валадарства Божага. Нашыя гады мінаюць як трава, але ты, Божа, застаешся навекі. Гэтыя словы мы таксама можам сёння адрасаваць памерламу кардыналу Казіміру Свёнтку, гэтаму доўгажыцелю, гэтаму чалавеку, які прабег маратон, гэтаму чалавеку, які завяршыў свой бег, як кажа святы апостол Павел, і цяпер, спадзяёмся, яго чакае вянец славы у валадарстве Божым. Хоць засмучае нас смерць кардынала, чалавека, якого мы вельмі любілі, чалавек, які, паміраў апошнія 4 месяцы. Колькі разоў я і іншыя біскупы мы атрымлівалі сігналы трывогі, што вось-вось апошнія гадзіны ён трываў. Але сёння мы са смуткам прыйшлі сюды. Аднак праз гэты смутак, праз нашыя слёзы нам павінна прысвячаць радасць з мёртвых паўстання. Нам павінна прысвячаць праўда аб мёртвых паўстання. І гэты пасхал, які знаходзіцца тут каля яго труны, гэта знак уваскрослага Езуса. Гэтага уваскрослага Езуса. І гэтае жыццё вечнае пасля смерці праз усё сваё святарскае жыццё абвяшчаў кардынал Казімір Свёнтак, і мы спадзяёмся, што ён увойдзе ў гэтае святло. Апошнія дні ў касцёле в Беларусі, і не толькі ў Беларусі, трывае малітва аб святой памяці кардынале Казіміру Свёнтку. Гэта найперш малітва нашай удзячнасці за яго святарскую вернасць, за яго служэнне, за яго сведчанне, але адначасова гэта таксама і малітва Божай міласэрнасці. Яго багатае і адначасова трагічнае жыццё, цяжкая хвароба і смерць, таксама як наша малітва, маюць сваю сімволіку. Мы верым, што нішто ў нашым жыцці проста так не адбываецца і не адбываецца прыпадкова. Што Бог кіруе жыццём кожнага чалавека, таксама як кіраваў жыццём памерлага кардынала Казіміра Свёнтка. Таму складанае жыццё, трагічнае часамі жыццё кардынала Свёнтка, але адначасова жыццё веры, жыццё надзеі, нават насуперак надзеі, жыццё любоўю аж да такой ступені, што ён дараваў усім тым, хто яго пераследаваў. Жыццё поўнае цярпеннямі, якімі ён дапоўніў цярпенні Езуса Хрыста, як кажа святы апостол Павел. І смерць хочуць нам сказаць нешта вельмі важнае. Браты і сёстры, ўсё ў жыцці бывае, але павінен найперш пазастацца давер Богу. На Богу, на Езусе Хрысце, на Евангеллі мы павінны будаваць нашае жыццё. Гэтая яго гісторыя, яго падзеі жыццёвыя павінны нам таксама сказаць аб тым, што ён застаўся верным пастырам. Ён не пакінуў сваю свой статак. І ў цяжкія часы, і ў часы радасці, і ён заўсёды быў з ім.
ён вучыў народ Божий, ён асвячаў яго, ён кіраваў гэтым народам Божым. І гэты абавязак ён выконваў до конца свайго жыцця і, дзякуючы гэтаму, заслужыў вялікі аўтарытэт не толькі ў касцёле, але ў нашым грамадстве. Аб гэтым сведчыць гэтыя натоўпы людзей, якія сёння забраліся тут. Аб гэтым сведчыць таксама і набажэнствы, якія адбываліся ўчора тут у катедры ці пазаўчора ў Мінску ў катедры. Аб гэтым сведчыць таксама і прысутнасць прадстаўнікоў дзяржаўнай улады з-за мяжы і нас. Аб гэтым сведчыць вялікая колькасць святароў, кансакраваных асобаў, асабліва таксама 2 кардыналаў. А калі далечым у Вільні яшчэ аднаго кардынала, то 3 кардыналаў і вялікая колькасць біскупаў. В сённяшнім Евангеліі мы пачулі словы Езуса Христа, што Христос кажа аб тым, што менавіта Ён з'яўляецца праўда, дарога і жыццё. І менавіта кардынал Свёнтак праз усё сваё складанае і трагічнае жыццё абвяшчаў гэта. Абвяшчаў, што адзінай праўдай, якая ніколі не змяняецца і не зменіцца, бо ні адна літара не будзе вынятая з Святога Пісання, як мы чытаем у апостола Яна. Ён абвяшчаў гэту праўду, праўду Езуса Христа. І далей ён таксама казаў, што вучыў людзей аб тым, што дарога да жыцця вечнага — гэта Езус. Нема іншай дарогі. Так многа дарог, і добрых, і горшых, і дарогі паляпшаюцца, але сярод гэтых дарог заўсёды павінна заставацца дарога, якая вядзе да Езуса. Калі мы хочам асягнуць жыццё вечна. А гэтым жыццём вечным зноў з'яўляецца ніхто іншы, але толькі сам Христос. Ёсць адно сапраўднае жыццё — гэта Христос. Так, ён вучыў, што на Христе і на яго Евангеллі трэба будаваць нашу будучыню, трэба будаваць наша грамадства, трэба будаваць шчасце на гэтай зямлі, бо тады мы асягнем шчасце ў вечнасці. Служачы гэтай ісціне, па прыкладу добрага пастыра, ён прыняў біскупскае назначэнне. Прыняў яго ў возрасце 77 гадоў. Прыняў на свае плечы новы крыж. Калі мы глядзім на біскупа, мы, можа, бачым крыж на яго грудзях. Глядзім, ці ён прыгожы, не, можа, залаты, можа, не залаты, не гэты крыж, крыж на яго плячах, крыж, які трэба несці разам з Езусам Христом. На прыкладзе Казіміра Свёнтка таксама реалізаваліся словы Езуса Христа, якія ён сказаў апостолу Петру. Калі ты быў малады, ты хацеў туды, куды ты хацеў ісці. А калі ты стаўся старшым, другі прыйшоў і апаясаў цябе, і павёў туды, куды хацеў. Свёнтак даўся быць апаясаным Езусам Христом і даўся быць паведзеным, каб стаць на чале Божага народу і кіраваць гэтым народам. І так было на самай справе. Што сказаўшы так, падчас біскупскай кансакрацыі ў гэтай катедры, ён да апошняй хвіліны свайго жыцця гэтае так паўтараў. Паўтараў, калі быў свядомы перад нават апошняй аперацыяй. Сёння, ў дзень пахавання кардынала Казіміра Свёнтка, мы ўсё больш і больш усведамляем сабе яго веліч, як сведка веры і добрага пастыра. Мы усведамляем сабе, што ён быў знакавай фігурай нашай супольнасці, нашага касцёла, фігурай таксама нашага часу. Часу сёння ўжо, на жаль, секулярнага. Калі няма пераследу веры, калі няма ганенняў на касцёл, чалавек сам адварочваецца ад веры. І кардынал Свёнтак аб гэтым памятаў і заўсёды прызываў і на спатканнях канферэнцыі біскупаў, і на спатканнях са святарамі быць чуйнымі, не дазволіць таму, каб чалавек згубіў Бога, не дазволіць таму, каб чалавек у пошуку абсалютнай свабоды жыў не свабодай дзяцей Божых, а свабодай ад Бога і Божага закону. Адышоў да Бога чалавек, які любіў касцёл, чалавек, які нанова і нанова, нават у нашыя часы, імкнуўся і прызываў да таго, каб выканаць мандат, місію, якую даў касцёлу Езус Христос. Ідзіце і навучыце усе народы. Ідзіце і вучыце, не гледзячы на тыя цяжкасці, з якімі сёння спатыкаецца касцёл пры навучанні Евангелля. Адным словам, у сваім вельмі ганаровым узросце
Ён, кажучи сучасною мовою, імкнувся до нової евангелізації, яку обвістив благословлений Ян Павел II і яку реалізує Папа Бенедикт XVI. У гэтым была таємниця і велич кардинала Свёнтка. Одночасово скарб для костьола, скарб тут для мясцового костьола і скарб для паўсюдного костьола. Таким был померлый кардинал Казимир Свёнта, сведка веры, її оборонця, промоутер, працавіты і ахвярны пастыр, выдатны арганізатор і одночасово просты у зносінах з іншымі людзьмі чалавек. За ўсё гэта і не толькі. Сёння, дарагі кардинал, мы схиляем перед тобою свои головы. Мы дякуем тебе за твои молитвы, за твою ахвярную працу, ахвярное служение. Мы перепрошаем так само тебе за все то, что, может, не заўсёды тебе разумели. И одночасово звертаемся до Божьей милосердности. У гэтым годзе Божьей милосердности, об якой ты так само навучаў, звертаемся до слуги Божага Зигмунда Лозинского, твоего духовного наставника, каб ён выпросил гэтую Божью милосердность у Бога для тебе. И звертаемся до Божьей Матери Вострабрамской, в облике якой ты заставил в своем бискупском гербе. Возьми, Мати милосердности, твоего верного сына и заведи перед обличчя Небесного Отца, каб радовался во все часы радостью святого в небе. Амин. Dany człowiekowi jeden raz umrzeć, a potem sąd. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, te słowa Pisma Świętego, słowa, które były napisane przed 2000 lat, aktualne dzisiaj, aktualne będą aż do końca czasu. Umierają wszyscy ludzie, umierają tam, gdzie żyją. Umierają młodzi, umierają dorośli, ale umierają również i tacy jak Kazimierz Święty, ten długodystansowiec, ten atleta Boży, ten, który dokonał takiego wielkiego maratonu w swoim życiu. On przeszedł do Boga. On dzisiaj stanął przed obliczem Boga Miłosiernego. I dzisiaj, stojąc nad Jego trumną, dziękujemy Bogu za tak prowidencjalnego człowieka, którego Bóg posłał nam na tą ziemię. Dziękujemy Bogu za to, że dał nam tak ofiarnego sługę Kościoła, że posłał w odpowiednim czasie odpowiedniego człowieka, aby podjął ten Kościół z popiołu, aby ten Kościół mógł odrodzić się jak Feniks z popiołu. Dzisiaj dziękujemy Bogu, ale dziękujemy dla Jego eminencji, który nie szczędził czasu i wysiłku, który ofiarnie służył Kościołowi i ofiarnie służył każdemu człowiekowi. Jak wiele projektów zorganizował, jak wiele kościołów wybudował, jak wiele programów duszpasterskich było realizowanych pod jego kierownictwem. Miał 3 priorytety. Odbudowa Mińskiej Katedry, odbudowa seminarium i doprowadzenia do końca procesu beatyfikacji sługi Bożego biskupa Zygmunta Lozińskiego. Ta ostatnia sprawa przechodzi na nas. I dzisiaj, księże kardynale, jako twój następca, chcę powiedzieć uroczyście, że dołożę wszelkich starań, aby ten proces szedł dalej. Ta ziemia świętych, ziemia męczenników potrzebuje również nowych, uznanych przez Kościół świętych, tych, którzy będą wstawiać się za nami. Eminencja odszedł z tego świata 21 lipca. Liczba 21 w życiu eminencji powtarzała się bardzo często. Były to bardzo ważne momenty. 21 października przyszedł na ten świat. 21 maja został konsekrowany w tej katedrze. 21 października dalej został mianowany kardynałem. 21 października
Jeszcze dalej konsekrował katedrę w Mińsku i 21 lipca Bóg powołał go do siebie. Bliscy jego współpracownicy mówią, że bardzo lubił mówić o liczbie 21. Bardzo często dokumenty, również różne nominacje podpisywał właśnie 21. I Bóg go powołał 21. A co znaczy liczba 21 w biblijnym zrozumieniu? Jest to liczba bardzo wielkiej doskonałości. Jest to liczba, która mówi o człowieku wielkiej determinacji. O tym, który umie wybierać pomiędzy dobrem a złem. I on wybierał. Jego historia jeszcze nie jest spisana. I ją trzeba spisać. I na pewno bardzo wiele rzeczy są dla nas bardzo pouczające. Kiedy był pod Workutą, na tym zesłaniu, Wigilię Bożego Narodzenia, więźniowie już mieli otrzymane z domów opłatki. Ksiądz Kazimierz Świątek rozpoczyna wieczerzę wigilijną. Mówi o znaczeniu opłatku, o znaczeniu tego święta. I tutaj otwierają się drzwi i do baraku wchodzi oficer, trzymając w ręku pistolet. Świątek wyciąga do niego drugą rękę, w której jest opłatek. Dwie ręki spotkali się. W jednej pistolet, w drugiej opłatek. Pistolet, narzędzie kaźni. Opłatek, znak miłości, znak jedności, znak porozumienia. I oficer opuścił swój pistolet, mówiąc, nie wiem, czy jest Bóg, ale wyszedł. Takich przykładów z życiorysu Kazimierza Świątka można znaleźć bardzo, bardzo wiele. Wszystkie one są pouczające, które mówią jeszcze raz nam o tej wielkiej prawdzie, że jeżeli Bóg z nami, to kto przeciwko nam? Dzisiaj nam nikt nie zabrania wierzyć w Boga, ale niestety sam człowiek bardzo często odwraca się od Boga. Świetlany przykład tego świadka wiary, tego wyznawcy musi nam pomóc dzisiaj iść na nowo, przetrwać. Jego przykład, jego historię, jego cierpienie nie muszą być zamknięte w relikwiarzu, nawet jakby był to złoty, czy w tym sarkofagu, do którego będzie złożone jego ciało. One muszą iść w świat. One muszą przyjść do nas każdego, abyśmy w naszym czasie, w czasie sekularyzacji, w czasie relatywizmu moralnego, liberalizmu, abyśmy trwali przy Bogu, abyśmy zawsze zostawali wierni naszemu chrześcijańskiemu powołaniu. Eminencjo, los związał nas bardzo mocno, choć jesteśmy wiekowo różni. Ty już zdolałeś pobyć w więzieniu i w celi śmierci. Ja jeszcze nie narodziłem się. Ale dalej, kiedy byłem kapłanem, kiedy pracowałem jeszcze w Wilnie, w Ostrej Bramie, już tam księża na Litwie mówili o Tobie. Mówili, że jest taki ksiądz, bardzo zdeterminowany, ksiądz, który przeszedł lagry, gulagi, ale ksiądz, który wie, czego chce. Po tym, kiedy pracowałem już na Białorusi, niejednokrotnie spotkaliśmy się. Utkwiło mi jeszcze jedno. Wielka Sobota, 2 parafie w Grodnie mam, ludzi do spowiedzi masa, spowiadam w jednym kościele, w drugim i patrzę, że wyznaniowy przyszedł i siedzi w ławce. I tak ogląda na mnie i tak dalej. No wiem, rozumiem, że on chce ze mną porozmawiać, ale ja mam ludzi do spowiedzi. W końcu chrzest jakiś jeszcze przyszedł, poszedłem do zakrystii, chcę porozmawiać. Ja mówię, no widzicie, nie mam, no tak, bardzo dużo pracy. Ja mówię, no księży nie ma, księży potrzebni. No tak, my też widzimy, coś musimy robić, mówił wyznaniowy. Ale to ksiądz jest doktorem nauk już, może by tak zorganizował tutaj jakieś kursy, 2-3 miesiące i by wyświęcili. Ja mówię, kto wyświęci? Biskupa nie ma. No, to gdzieś tam jakoś tego, to znaczy, a poza tym 2-3 miesiące to nie jest przygotowanie dla księdza. I on mnie w ten czas mówi, nie pójdzie tak. Ja mówię, nie pójdzie. To samo powiedział Świątek, co mam robić. Nie wiedząc jeden do drugim, powiedzieliśmy to samo. Ale była to ta linia. Nam potrzebne było seminarium, nam potrzebna była hierarchia. I ten czas przyszedł.
I dane mi było Tobie, eminencjo, zawiadomić o tym, że papież Jan Paweł II naznaczył Ciebie biskupem. W ten czas, to był 91 rok, była taka cała kolejka nawet tych święceń, konsekracji biskupich, szczególnie na Ukrainie, z jednego miejsca w drugie jechaliśmy i tak dalej. I arcybiskup Francesco Colossono, który był pierwszym przedstawicielem Ojca Świętego w Związku Radzieckim, zatelefonował mnie z Moskwy i mówi: znajdź księdza Kazimierza Świątka i powiedz mu, że papież mianuje go biskupem. Czy on wyraża zgodę? Ja tam po Ukrainie jeżdżę, nie mogę jeszcze tutaj przyjechać, jestem w Żytomierzu, konsekracja biskupa Jana Korwińskiego. Patrzę, Świątek jest. Podszedłem po mszy świętej do niego i mówię: księże prelacie, od tej chwili chyba mam nazywać Wasza Ekscelencjo, o co chodzi? Papież mianuje księdza prelata biskupem. Czy ksiądz prelat przyjmuje? Co ksiądz biskup mówi? Ja mam 77 lat. 75 trzeba pisać rezygnację. No ja tak sobie zaśmiałem się trochę i mówię: no co tam, 75 przeszło, zaczniemy od nowa liczyć. On po modlitwie przyjmuje to. Po tym, ja oczywiście młody, zupełnie. On prosi mnie, aby ja go konsekrował. Ja przekazałem jemu, jeszcze dla biskupa Kaszkiewicza, w 91 roku pieczę nad kościołem tutaj na Białorusi. Sam pojechałem do Moskwy. Dzisiaj ten kościół rozrósł się, dzisiaj cały episkopat. I wróciłem kiedy, niepewne 4 lata, to zastąpiłem Ciebie, eminencjo, na katedrze w Mińsku. Niepełny miesiąc temu zastąpiłem tutaj, na katedrze w Pińsku. Nasze losy są związane, ale to mówi o tym, że muszę dalej prowadzić Twoją linię. Muszę dalej ewangelizować ludzi. Muszę dalej ludziom pomagać poznać Boga. Muszę dalej pomagać im odpowiedzieć na wyzwania naszego czasu. Więc dziękuję dzisiaj Tobie za Twój przykład, za Twoje modlitwy, za Twoje rady również. Jak często spotykaliśmy się, kiedy byłem w Moskwie, a Ty tutaj. I proszę o modlitwę. O modlitwę za ten Kościół. O modlitwę za mnie. O modlitwę za prezbiterat mińsko-mohilewskiej archidiecezji i pińskiej diecezji. Za księży i wszystkich ludzi konsekrowanych na Białorusi. Niech dobry Bóg będzie miłosierny ku Tobie. Niech przyjmie Ciebie do swego królestwa. Wierzymy, że pójdziesz tam. Wierzymy, że staniesz przed obliczem Boga. Wstawiaj się za nami i błogosław nam, abyśmy byli wiernymi uczniami Twoimi, abyśmy nie zmarnowali historycznej szansy, która stoi przed nami. Zawsze żyć według Ewangelii i budować naszą przyszłość na Chrystusie, który jest drogą, prawdą i życiem. Amen. До Небесного Отца, Володара життя і смерті, з довіром узнесем наші молитви. Зараз адбываецца малітва вернікаў. Молимся за святы костюл, каб молитвами за померлых ён умацоўваў веру сваіх вернікаў у вечнае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлага кардынала Казіміра Свёнтка, каб пасля ахвярнага і плённага пастырскага служэння ён атрымаў вечную радасць збаўленых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Let us pray for the sick prisoners and all those in great difficulties. Give them, O God, Дыякан strength, узносіць просьбы малітвы consolation, вернікаў and на healing. розных мовах, Цябе таму што просім. у жалобнай пахавальнай святой мшы Помолимся о медицинских работниках бяруць и обо удзел всех, кто оказывает людзі з помощь розных больным краінаў, и нуждающимся. якія Дабы моляцца они были за супакой вознаграждены за душы свои памерлага старания. кардынала Свёнтка на Цябе розных просім. мовах. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich grzeszników, aby odmienili swoje życie i całą ufność złożyli w miłosierdziu Pańskim. Цябе Дыякан, просім. які Wysłuchaj nas, прыносіць Panie. інтэнцыі малітвы Молимся за ўсіх вернікаў, нас, каб мы заўсёды былі падрыхтаваны да сустрэчы з Христом. Цябе просім. Wysłuchaj Дыякан nas, з'яўляецца Panie. выпускніком семінарії святого Тамаша Аквінського. Боже, Ojcze miłosierności, wysłuchaj nasze modlitwy, jakie my uznосим do Ciebie.
Я дари слугу Твайго кардинала Казіміра, якому Ти дозволив удзельнічаць у поўні святарства радасцю вечнага жыцця. Праз Христа, Пана нашага. Дыякан сёлета скончыў гэтую навучальную установу, якую калісьці скончыў памерлы кардынал Свёнтак і якую ён аднавіў. У былых мурах, дзе падчас савецкага рэжыму месцілася марское вайсковае ведомства. Зараз адбываецца прыгатаванне дароў. На алтары раскладаюцца карпаралы, спецыяльныя абрусікі, на якіх будуць складзеныя дары хлеба і віна, што падчас імшы ператворацца ў цела і кроў збаўцы Езуса Хрыста, у дары нябесныя, якія з'яўляюцца задаткам жыцця вечнага. Той, хто спажывае цела Хрыста і п'е ягоную кроў, не памрэ навекі. У гэтым сэнс нашай хрысціянскай веры. У гэтым надзея кожнага верніка ў Езуса Хрыста. Паколькі ў імшы прымае ўдзел вялікая колькасць вернікаў, святароў, кансекруецца адпаведная лічба, адпаведная колькасць хлеба і віна, каб усе маглі прымаць камунію, святое прычасце у інтэнцыі неба і вечнае жыцця для памерлага кардынала Свёнтка. Нагадаю, што цэлебрацыю урачыстай літургіі узначальвае кракаўскі арцыбіскуп кардынал Станіслаў Дзівіш, які доўгія гады з'яўляўся асабістым сакратаром благаслаўлёнага папы Яна Паўла II. Падчас гэтай святой імшы спявае катэдральны пінскі хор пад кіраўніцтвам сястры Сільвіі з супольнасці сясцёр місіянерак святой сям'і. Зараз адбудзецца акаджванне ахвярных дароў, складзеных на алтары, на знак таго, што гэтая ахвяра, як дым кадзіла, з'яўляецца прыемным водарам для Бога, які на нябёсах, і як дым кадзіла узносіцца да неба, да пасаду нашага нябеснага Айца. Узносяцца малітвы ўсіх прысутных за супакой душы кардынала Казіміра Свёнтка. Труна з целам спачылага кардынала знаходзіцца унізе непасрэдна перад алтаром. Пасля гэтай святой імшы яна будзе перанесена ў крыпту базылікі Пінскай катэдры, дзе знойдзе свой апошні прытулак, гэтыя часовыя парэшткі вялікага чалавека, які большую частку свайго жыцця прысвяціў служэнню тут, на Палессі, у Пінску. Ceremonią i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia.
pro anima famuli Casimiri Episcopi Cardinalis, fastibi offerimus hostias, ut qui in hoc seculo pontificare donasti mysterium, interesti regno sanctorum tuorum, iubeas iundi consortio, per Christum Dominum nostrum. Dominus vobiscum. Еўхарыстычная малітва распачынаецца прэфацыяй. Гэта ўступны дыялог, які на беларускай мове гучыць заклікам узнесці сэрцы да Бога і аддаць яму падзяку і хвалу. Годна гэта і справядліва дзякаваць і праслаўляць Бога, праслаўляць Яго за жыццё часовае, за надзею на жыццё вечнае. Per Christum Dominum nostrum, in colobis spes beate resurrectionis effursi, ut fos contristat certa moriendi conditio, eosdem consoletur futura immortalitatis promissio. Tui seni fidelibus Domine, vita mutato, non tollitur, per dissoluta terrestris, cuius incolatus Dominum, eterna in celis habitatio comparare. Ed ideo, cum angelis ed arcangelis, cum tronis et dominationis, cum omni militia celesti exercitus, Мы праслаўляем Бога за надзею на вечнае жыццё, за тое, што мы маем надзею пасля заканчэння нашага зямнога вандравання патрапіць у благаслаўлёную супольнасць ягоных святых у нябёсах. Таму мы павінны імкнуцца браць прыклад са спачылага кардынала Свёнтка і ў сваім жыцці захоўваць вернасць Богу, захоўваць, як і ён, вернасць ягоным наказам, запаведзям, аддана служачы касцёлу і нашым бліжнім. Толькі любоў можа прывесці нас да гэтага вечнага шчасця, у нябеснае валадарства, куды не ўвойдзе нішто нячыстае. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана. На заканчэнне прэфацыі гучыць праслаўленне тройчы святому Пану Богу, крыніцы вечнага жыцця і нашай несмяротнасці. Fons omnis sanctitatis. Hec ergo donac persimus, spiritus tui ores sanctifica, ut nobis corpus et sanguis. Распачынаецца кансакрацыя, падчас якой хлеб і віно перамяняюцца ў цела і кроў нашага збаўцы Езуса Хрыста. Sibili mondo oscam sangues, accipiens et calicem, iberum tertias santas, sentilis siculi sui vices,
Это великая таємниця віри. Memore sigitur mortis et resurrectionis eis, tibi Domine panem vitae et carisem salutium verius, gratias a gentes qui a los siglos adoris, astare corante et divinis ministrat, et supplices et pregamo. Пасля таго, як былі прамоўленыя словы кансэкрацыі над ахвярнымі дарамі, гэта ўжо не хлеб і віно, а сапраўднае цела і кроў Езуса Христа. Uteam in caritate perficias una cum Papa nostro Benedicto et episcopis et in verso clero. Малітвы заступніцтва за святога Айца і за ўсё духавенства толькі што прамаўляў арцыбіскуп Рижскі на пенсіі кардынал Яніс Пулец. Цяпер гучаць малітвы заступніцтва за памерлых, якія прамаўляе арцыбіскуп мінска-магілёўскі мітрапаліт Тадеуш Кандрусевіч, менш чым месяц таму прызначаны таксама апостальскім адміністратарам пінскай дыяцэзіі, які змяніў на гэтай пасадзе спачылага кардынала Свёнтка. Esse consortes et te laudemus et glorificemus per filium tu, Iesu Christum. Et ipsum et lumissum et divinissum est Deo Patri omnipotenti in unitate Spiritus Sancti omnis honor et gloria. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Богу Айцу Всемагутнаму, у адзінстве Духа Святога, уся пашана і хвала на ўсе векі вечныя. А народ адказвае Амен. Молимся, да Отца Небесное, як нас научил Иисус Христос. Просьбы об штодзённым хлебе мы падрыхтоўваемся да прыняцця цела і крыві Христа, да прыняцця Езуса, самога жывога Езуса Христа ў нашыя сэрцы, каб Ён, прыйшоўшы да нас, запаліў нас любоўю да Бога і да бліжніх, каб ажывіў у нас надзею на вечнае жыццё. Завершаецца молитва «Ойче наш», молитва Пана, просьбой об супакоі, каб мы, вернікі, прыступалі да гэтай найсвяцейшай таямніцы з чыстым сэрцам, не маючы зла ні на каго, прабачаючы адзін аднаму правіны, як гаворым пра гэта у малітве панскай. І каб у нашых сэрцах панаваў сапраўдны супакой Христовы, бо толькі ў такое сэрца можа прыйсці Бог. У сэрца паяднанае з Богам і з бліжнімі. Без паяднання з бліжнімі немагчыма паяднанне з Богам.
Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с духом твоим. И радайте ближнему знак супокою. На знак прабачэння узаемных правінаў, на знак узаемнай братняй любові людзі абменьваюцца прывітаннем супакою, жадаючы супакою, сапраўднага Божага супакою сабе і іншым. Спеў ягнё Божае выяўляе веру прысутных удзельнікаў літургіі ў тое, што вось гэтае цела і кроў з'яўляюцца жывым Езусам Христом, ахвярным ягнём, які прыняў смерць, праліўшы сваю кроў за грахі нашыя, за грахі ўсяго свету, абмываючы нас і нараджаючы нас да новага жыцця. Ось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Как ты пойшов до меня, але скажи только слово, и будет здоровья душа моя. Сейчас будет идти, мы встанем, потому что скамейки надо убрать. Пройдите только, чтобы сделать. Камуня будзе удзяляцца наступным чынам, калі ласка зробім праход па цэнтру, таксама каля сцены касцёла і каля брамы уздоўж забору. Таксама святары будуць. Зараз распачнецца святая камунія, вернікі, якія не маюць на душы цяжкіх грахоў, якія паядналіся з Богам у сакраменце споведзі, яны будуць прымаць цела Хрыста. Першымі цела і кроў Хрыста прымаюць дыяканы, якія выконваюць сваю функцыю на гэтай літургіі, служачы каля алтара. І цяпер, калі дыяканы прынялі камунію, яны таксама з целам Хрыста ідуць удзяляць камунію сваім братам і сёстрам, выконваючы такім чынам старадаўняе служэнне. Служэнне дыяканаў было ўстаноўлена ў апостальскія часы самімі апосталамі для выканання тых паслугаў, якія былі неабходныя ў першай хрысціянскай супольнасці, каб раздзяляць дары для бедных. Перадусім, функцыя дыякана было гэтае служэнне міласэрнасці. Сёння, калі існуюць спецыяльныя дабрачынныя арганізацыі, дыяканы захавалі таксама пэўныя літургічныя функцыі і разам з біскупамі і святарамі насычаюць народ целам Хрыста, гэтым духоўным пасілкам, які ўмацоўвае душы і целы і адраджае людзей да жыцця вечнага. А тым часам каля алтара працягваецца камунія святароў. У той час, калі вернікі прымаюць камунію ў постаці хлеба, святары прымаюць камунію ў абедзвюх постацях, спажываючы цела у выглядзе хлеба і кроў Хрыста у выглядзе віна. Паводле вучэння каталіцкага касцёла не змяняецца сама матэрыя хлеба і віна. Не змяняецца таксама іх уласцівасці, якасці, але змяняецца сама сутнасць, субстанцыя.
і у постацях хлеба і віна ёсць, прысутнічае сапраўднае цела і кроў. І шматлікія эўхарыстычныя цуды, якія адбываліся ў розных частках свету, пацвярджалі гэтую вялікую таямніцу і развеивали всялякія сумненні адносна таго, што у хлебе і віне сапраўды прысутнічае жывы Христус, наш Бог. Не заўсёды хацелі людзі гэта прымаць і разумець, нават у тыя часы, калі сам Езус Христус навучаў падчас сваёй славутай эўхарыстычнай прамовы у Капернаумскай сінагозе. Таксама і сёння у сучасным свеце шмат людзей сумняюцца, не жадаюць прымаць праўды веры, такім чынам не дапускаючы Бога ў сваё жыццё і пазбаўляючы сябе надзеі на несмяротнасць. Мы ж, хрысціяне, верым у тое, што нашае жыццё не сканчваецца са смерцю. Таксама не скончылася і жыццё памерлага кардынала Казіміра Свёнтка. Ён працягвае жыць для Бога, бо наш Бог не з'яўляецца Богам памерлых, але Богам жывых, які сам жывы заўсёды і ў якім усе жывуць, усе, хто толькі жадае яго прыняць. Да гэтага вечнага жыцця, непрамінальнага жыцця ў Езусе Хрысце заклікаў нас усё сваё зямное жыццё спачылы арцыбіскуп, кардынал Казімір Свёнтак. Усё ягонае жыццё, пра якое мы так шмат сёння чулі і на пачатку ў прамове у прамове старшыні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі гродзенскага біскупа Александра Кашкевіча, таксама у гаміліі, якую на беларускай і польскай мовах прамовіў арцыбіскуп мітрапаліт Тадеуш Кандрусевіч. Мы чулі пра жыццё, пра такія найбольш значныя падзеі з жыцця спачыла кардынала Казіміра Свёнтка. І вось усім сваім жыццём кардынал заклікаў нас да таго, каб мы таксама мелі жыццё ў Езусе Хрысце, на якога ён заўсёды ўскладаў надзею, і гэтая вера і надзея ратавала яго ў самыя цяжкія хвіліны яго зямной вандроўкі. Калі здавалася, ужо не можа быць ніякай надзеі, калі здавалася, што ўсё скончана. Але тым не менш, кардынал заўсёды быў гатовы, нават не будучы яшчэ кардыналам, прыняць Божую волю. І за гэта ён быў узнагароджаны прэміяй, спецыяльнай прэміяй Інстытута Паўла VI у італьянскім горадзе Брэші. Прэмія быў узнагароджаны прэміяй з тытулам «Сведка веры». Гэта спецыяльны тытул, якім не быў удастоены больш ніхто, толькі наш з вамі суайчыннік, наш дарагі, любы кардынал Казімір Свёнтак. Наогул, ягоныя заслугі былі ацэненыя не толькі гэтай узнагародай, але ён мае і іншыя ўзнагароды. Кардынал Свёнтак з'яўляўся кавалерам ордэна ганаровага легіёна, вышэйшай узнагароды Французскай рэспублікі. Прычым, калі яму уручалася гэта ўзнагарода, было падкрэслена, што у асобе кардынала Свёнтка узнагароджваецца як бы ўвесь беларускі народ, які прайшоў праз цяжкія выпрабаванні савецкага рэжыму, захаваўшы веру, захаваўшы чалавечнасць, захаваўшы
у сваіх сэрцах любоў да радзімы, якую усе мы разам цяпер імкнемся адрадзіць. Адрадзіць перадусім духоўна, бо без сапраўднага духоўнага адраджэння, без таго, каб будаваць на хрысціянскіх фундаментах, без таго, каб будаваць на фундаменце любові і вернасці хрысціянскім маральным нормам, немагчыма разлічваць на сапраўдны грунтоўны дабрабыт. Мы бачым сёння, як многія краіны старога свету адыходзяць ад сваіх хрысціянскіх каранёў, і той матэрыяльны дабрабыт, які яны маюць, паступова засланяе ад людзей вечныя каштоўнасці. А тут перад праною спачыла кардынала мы бачым, што як бы добра не было чалавеку на зямлі, але для кожнага настане той момант, калі ён павінен будзе пакінуць усё. І ніякія часовыя даброты, ніякія матэрыяльныя каштоўнасці тады не дапамогуць. Ніякага выкупу, нават самага найдаражэйшага чалавек не зможа даць за сваю душу. Толькі любоў, толькі вера і надзея на Бога могуць збавіць чалавека. Толькі Езус Хрыстус, наш Бог, дае збаўленне. Той, хто прыняў смерць за ўсіх нас, каб адарыць нас жыццём вечным. І калі мы гатовыя памерці разам з Хрыстом, мы можам разлічваць і быць пэўнымі ў тым, што і будзем жыць таксама разам з ім. Мы бачым цяпер таксама, толькі што бачылі спадарню Крыстыну Лялько побач са спадарняй Барбарай Шыманскай, былой гаспадыняй памерлага кардынала Свёнтка. Гаспадарня Крыстына Лялько з'яўляецца галоўнай рэдактаркай часопісаў «Аве Марія» і «Наша вера», тых часопісаў, якія былі заснаваныя таксама па благаслаўленні спачыла кардынала Свёнтка. І ягоным клопатам яны ствараліся і існавалі, спрыяючы адраджэнню хрысціянскіх каштоўнасцяў, іх распаўсюджанню ў нашым грамадстве. Дзякуючы каталіцкай прэсе, пра якую так клапаціўся і дбаў спачылы кардынал, набытак спадчыны, багатай спадчыны каталіцкага касцёла на нашых землях стаў набыткам вельмі шырокіх слаёў нашага грамадства. Дзякуючы каталіцкай прэсе людзі адкрылі для сябе культурны скарб, які нясе ў сабе каталіцкая традыцыя, але, безумоўна, перадусім каталіцкая прэса з'яўляецца таксама сродкам евангелізацыі. Нягледзячы на свой пажылы ўзрост, кардынал Свёнтак таксама клапаціўся пра існаванне каталіцкага інтэрнэту, хоць, можа, не было яму блізкая сама па сабе гэтая тэхналогія, але, разумеючы неабходнасць евангелізацыі, ён быў адкрыты на любыя сродкі. І у той час, калі ён з'яўляўся старшынём канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, распачалося існаванне інтэрнэт-партала канферэнцыі каталіцкіх біскупаў «Католік Бай», які цяпер вядзе для вас гэтую трансляцыю з жалобнага набажэнства, з пахавальнай святой імшы святой памяці кардынала Казіміра Свёнтка. Гэтая імша адбываецца ў Пінску на пляцы перад базылікай
катэдральнага касцёла ў небаўзяценай свяцейшай Панны Марыі ў Пінску. Яснае, прыгожае надвор'е сёння ў Пінску. Пры тым, што свеціць сонейка, на двары не вельмі горача, і гэтае яснае цёплае надвор'е, як быццам бы апошняя лагодная усмешка нашага айца, хоць для многіх па ўзросце, напэўна, дзядулі, які 21 ліпеня о 9 гадзіне раніцы адышоў з гэтага свету. Год таму назад здароўе кардынала Свёнтка моцна пагоршылася у выніку цяжкога пералому. Ён мужна сустрэў гэтае апошняе выпрабаванне ў сваім жыцці. Гэты апошні год быў для яго сапраўды звязаны з абмежаванасцю фізічнай, якую такі заўсёды энергічны, рухавы, жвавы наш арцыбіскуп кардынал Свёнтак дастаткова цяжка яму было прымірыцца з гэтым, цяжка гэта пераносіў. Тое, што не можа працягваць кіраваць сваёй узлюбленай пінскай дыяцэзіяй, быць сярод сваіх вернікаў, таму што пасля цяжкіх складаных аперацый, якія адбываліся ў Мінску, пазней у Польшчы, ён праходзіў працяглы перыяд рэабілітацыі, і калі пасля яго зноў змог на свае імяніны 4 сакавіка гэтага года ва ўспамін святога Казіміра, ягонага нябеснага апекуна, зноў змог увайсці ў капліцу адроджанай ім пінскай духоўнай семінарыі, выпускніком якой ён быў таксама. Якая вялікая радасць зіхацела ў ягоных вачах. І наўрад ці мы, гледзячы на яго, які ўжо пачаў папраўляцца пасля цяжкога пералому, наўрад ці тады думалі, што так хутка яго не стане сярод нас. Здавалася, што здароўе, якое пахіснулася, зноў выправілася, яму зноў стала лепш, а гэта яго насамрэч асвятляла тое духоўнае святло, што прамянілася з ягонага сэрца, якой ён меў ад радасці, калі глядзеў на справу сваіх рук, што тое, што яму ўдалося зрабіць. Гэта, канешне, неацэнны ўнёсак. І цяпер нам, людзям сучасным, новаму пакаленню, якое толькі больш па аповедах старэйшых людзей ведае пра цяжкія часы савецкага рэжыму, пра пераслед веры, пра тое, што называлася ваяўнічым атэізмам. Нам, людзям, якія толькі з нейкіх аповедаў ці з падручнікаў гісторыі ведаем пра рэпрэсіі сталінскага рэжыму, пра больш познія рэпрэсіі. Нам цяжка нават уявіць. Теперь завершается ютрань, песни прославления Захарии, благословленный Пан Бог Израиля. Эта песня гучыць на польскай мове, на роднай матчынай мове спачылага кардынала. Бо ў ягоным жыцці, якое нам цяпер цяжка сабе нават уявіць, тыя выпрабаванні, якія выпалі на лёс гэтага вялікага чалавека, у ягоным жыцці Бог з'явіў свае цуды.
Адразу пасля песні Захарыі, заключнай песні «Ютрыні за памерлых», галоўны цэлебрант, кардынал Станіслаў Дзівіш, прамовіць малітву пасля камуніі, яна прагучыць на лацінскай мове. А пасля распачнуцца абрады заканчэння, якія будуць больш працяглымі сёння, бо гэта будзе не проста заканчэнне жалобнай святой імшы, але таксама і развітанне, пачатак развітання з нашым дарагім спачылым кардыналам. Прагучаць прамовы. І такім чынам у межах гэтай святой імшы пройдзе таксама грамадзянская паніхіда. Quesumus omnipotens et misericords Deus, ut famorum Casimirum episcopum cardinalem, quem terris pro Christo legatione fungi tribuisti, his emandatum sacrificiis concedere facias incelestibus cum ipso, vivit et regnat in saecula saeculorum. Цяпер ксёндз Юрый Сянько прадставіць нам паслядоўнасць прамоваў выступленняў на грамадзянскай паніхідзе. Які даслаў да нас прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко, прачытае гэты ліст упаўнаважаны па справах рэлігіі нацыянальнасці Леонід Павлович Буяка. Конференции католических бискупов Беларуси, святарам, верникам Римско-католицкой церкви. Поважаныя суайчыннікі, прыміце шчырыя спачуванні у сувязі са смерцю кардынала Казіміра Свёнтака. Эта цяжкая страта для католицкой супольнасці напоўніла наše сэрцы глыбокім болем і смуткам. Яго эмінэнцыя пражыў доўгае жыццё, прысвяціўшы сябе аднойчы абранаму шляху служэння Богу і людзям. Казімір Свёнтак, першы беларускі кардынал, стаяў для вытокаў адраджэння рымска-каталіцкай царквы ў нашай краіне. Дзякуючы яго намаганням аднаўляліся святыні, будаваліся новыя храмы, пачала працаваць пінская вышэйшая духоўная семінарыя, было распачата шмат добрых і карысных спраў. Асаблівую увагу надаваў іерарх выхаванню традыцый хрысціянскай маральнасці, захаванню духоўнай і культурнай спадчыны. Для многіх пакаленняў святароў і вернікаў кардынал Свёнтак стаў сапраўдным сведкам веры, настаўнікам і дарадцам, прыкладам самаахвярнага і адказнага выканання сваіх пастырскіх абавязкаў. Ён карыстаўся заслужанай павагай не толькі ў Беларусі, але і ва ўсім каталіцкім свеце. Нашы сустрэчы і гутаркі з яго эмінэнцыяй пакінулі ў сэрцы самыя цёплыя ўспаміны. Упэўнены, што для мяне, як і для ўсіх, каму пашчасціла ведаць кардынала, ён назаўсёды застанецца чалавекам вялікай веры, перакананым абаронцам традыцый, незвычайнай светлай асобай, прасякнутай любоўю да Бога і людзей. Вечны супакой яму і валадарства небеснае. Прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Александр Лукашенко. Паслухаем спачувальны ліст, які даслаў да нас дзяржаўны сакратар святого пасаду ксёндз кардынал Тарчыза Бартоне. Его эксцелленции, біскупу Гродзенскому Александру Кашкевичу,
старшыні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі. Пачуўшы навіну пра смерць найвелебнейшага кардынала Казіміра Свёнтка, арцыбіскупа Мінска-Магілёўскага на пенсіі і апостальскага адміністратара пінскай дыяцэзіі, жадаю выказаць вашай эксцэленцыі і ўсім, хто паважаў памерлага кардынала, маё сардэчнае спачуванне. Згадваючы яго пастырскую актыўнасць і непахісную веру, яднаюся ў малітве аб вечным супакоі для яго выбранай душы. Абяцаю маю духоўную блізкасць з усімі, хто ў смутку аплаквае яго адыход. Кардынал Тарчызо Бертона, дзяржаўны сакратар яго святасці. Ад імя митрополита Філарета слово спачування выкажа вікарый Мінскай епархіі епіскоп Барысаўскі Веніамін. Его Высокопреосвященству архиепископу Тадеушу Кондрусевичу, митрополиту Минскому Могилевскому, апостольскому администратору Пинской епархии. С болью сердца мы восприняли печальную весть о блаженной кончине кардинала Казимира Свёнтыка, исповедника и ревностного пастыря, являвшего собой пример мужественного стояния за веру и следования божественному призыву быть верным Христу даже до смерти. Ни десятилетия лагерей, ни иные лишения и беды не смогли сломить его волю и желание благовествовать миру о спасении и свидетельствовать современникам о божественном милосердии. Призывы к терпению скорбей и любви к своим врагам звучали из его уст особенно убедительно и утверждающе, ибо говорил он от всего сердца, отлично им пережитого и выстраданного. Почивший кардинал Казимир внес огромный вклад в развитие добрососедских отношений между Белорусской православной церковью и Римско-католической церковью Беларуси. Мы с теплыми воспоминаниями храним в своем сердце память о нем и разделяем со всеми скорбящими бремя утраты. От лица всех православных христиан Беларуси выражаем свои соболезнования белорусским католикам. Молим всемилостивого Господа нашего Иисуса Христа об упокоении души кардинала Казимира Свёнтыка и об утешении его духовных чад. Вечная память почившему. Филарет, митрополит Минский и Слуцкий, патриарх Экзарх, сия Беларуси. Posłuchamy list kondolencyjny od prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, Bronisława Komorowskiego, który przeczyta szef kancelarii prezydenta. Warszawa, 25 lipca 2011 roku. Uczestnicy uroczystości pogrzebowych świętej pamięci kardynała Kazimierza Świątka, Pińsk, Białoruś. Eminencjo księże kardynale, ekscelencje księża biskupi, czcigodni kapłani, szanowni państwo. Łączę się dzisiaj w bólu i zadumie modlitewnej ze wszystkimi, którzy przybyli na ostatnie pożegnanie księdza kardynała Kazimierza Świątka, pierwszego metropolity archidiecezji mińsko-mochylewskiej, administratora apostolskiego diecezji pińskiej, niezłomnego kapłana, mądrego patrioty i charyzmatycznego pasterza Kościoła rzymskokatolickiego na Białorusi. Ksiądz kardynał przeżywał w sposób heroiczny czasy najtrudniejsze, zawsze będąc wierny ewangelicznym zasadom, kapłaństwu i kapłańskiemu powołaniu. Doświadczył ogromu cierpień, jakich nieludzki ustrój zgotował Polakom i innym narodom na wschodzie. Mimo to
Nie dał się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwycięża. W niepodległej Białorusi odbudował struktury Kościoła, które niosły duchowe oparcie dla umęczonej i zdziesiątkowanej po latach totalitaryzmu społeczności katolickiej. Jednocześnie uczył mądrego poszanowania różnorodności wiary, kultury, narodowości, a także pojednania w duchu fundamentalnych wartości. Całym swoim życiem świadczył o żywej wierze oraz o zaangażowaniu na rzecz bliźnich, zwłaszcza tych, których głos jest najmniej słyszalny. Dziękujemy dzisiaj Bogu za Jego ofiarę, posługę i kapłańskie świadectwo miłości. Odejście księdza kardynała napawa wielkim smutkiem, ale też niesie pocieszenie. Zamyka się życie prawdziwie spełnione, piękne i wartościowe. Zmarły ksiądz kardynał Kazimierz Świątek pozostanie dla wszystkich, także dla nas, Polaków w kraju i za granicą, wzorem człowieka, którego postawa czyni świat lepszym. W imieniu Rzeczpospolitej Polskiej żegnam księdza kardynała Kazimierza Świątka, wyrażając najwyższy szacunek dla jego dokonań. Wieczny odpoczynek racz mu dać Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Podpisał prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Толькі што прагучалі спачуванні прэзідэнта Польшы Браніслава Камароўскага, якія зачытаў прадстаўнік дыпламатычнай місіі. Нагадваю, што цяпер адбываецца грамадзянская паніхіда, гучаць прамовы, спачуванні, зачытваюцца тэлеграмы, спачувальныя лісты. Jego Ekscelencja ksiądz biskup Aleksander Kaszkiewicz, przewodniczący Konferencji Biskupów Katolickich na Białorusi. Wasza Ekscelencjo, z żalem i głębokim smutkiem przyjęliśmy w Senacie Rzeczypospolitej Polskiej wiadomość o śmierci Jego Eminencji świętej pamięci księdza kardynała Kazimierza Świątka. Z uwagi na szczególną misję Izby Wyższej Polskiego Parlamentu, jaką jest opieka nad Polonią i Polakami, zwłaszcza za naszą wschodnią granicą, jako marszałek Senatu pragnę pochylić głowę przed osobą i dziełem współtwórcy procesu odrodzenia Kościoła katolickiego na Białorusi, pierwszego po 1991 roku arcybiskupa metropolity mińsko-mohyleckiego oraz administratora apostolskiego diecezji pińskiej. Brakuje słów, aby wyrazić ogrom wdzięczności za lata współdziałania, za pomoc i zawsze dobrą radę Jego Eminencji świętej pamięci księdza kardynała, szczególnie w początkach pracy naszej Izby, gdy było najtrudniej, gdy w imię zadośćuczynienia krzywdom i zapomnieniu rozpoczynaliśmy wielką pracę odbudowania zerwanych więzi z rodakami na terenie państw powstałych w wyniku rozpadu Związku Radzieckiego. Wraz z odejściem Jego Ekscelencji księdza kardynała Kazimierza Świątka zamyka się bardzo ważny rozdział w historii Kościoła rzymskokatolickiego na wschodzie. Okres trudny, bo pionierski, a jednocześnie tak bardzo doniosły i twórczy. Żegnamy wielkiego duszpasterza, którego życie i posługę kapłańską wypełniła bez reszty służba Bogu i bliźniemu. Żegnamy wielkiego Polaka, który dał wspaniałe świadectwo życia roztropnego i wypełnionego rzetelną pracą. Życia, któremu towarzyszyła zawsze odwaga, wierność dokonanym wyborom i wartościom obecnym w polskich rodzinach i w polskich domach. W trudny czas pożegnania przywołajmy wielkie dziedzictwo duchowe, jakie pozostawił świętej pamięci Jego Eminencja kardynał Kazimierz Świątek, dziedzictwo, które poprzez wiarę i dialog zbliża Polaków i Białorusinów. Wierzę głęboko, że wystarczy nam woli i mądrości, aby tę spuściznę zachować i pomnażać. Na ręce Waszej Ekscelencji składam najgłębsze wyrazy współczucia dla hierarchii i wspólnoty Kościoła katolickiego na Białorusi
dla najbliższych i wszystkich, których Senatu ta strata boleśnie соседней dotknęła. країни, Zapewniam, że Польської zarówno Республіки, osoba, jak i dzieło świętej pamięci Jego Eminencji бо księdza кардинала Казіміра Свьонтка можуть лічити своїм суайчинником не тільки ми, тыя, каму ён прысвяціў сваё жыццё і служэнне, але таксама і нашыя суседзі, перадусім палякі, бо Казімір Свьонтак нарадзіўся і быў выхаваны ў польскім асяроддзі. Канцлер Юрий Касабуцкий. Адразу 21 ліпеня на адрес старшыні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, яго эксцэленцыі біскупа Александра, на адрес мінскай і пінскай курыі пачалі паступаць спачувальныя лісты. Акрамя тых спачуванняў, якія мы пачулі толькі што, свае спачувальныя лісты да спраў упаўнаважаны па справах рэлігіі і нацыянальнасці Гуляка Леонід Паўлавіч, міністр культуры Рэспублікі Беларусь Латушка Павел Паўлавіч, старшыня мінскага гарадскога выканкама Ладуцька Мікалай Александрович, старшыня брэсцкага аблвыканкама Сумар Константин Андреевич, старшыня мінскага аблвыканкама Батура Борис Васильевич. Атрымалі ліст кондоленцыйны пана Радослава Сікорскего, міністра справ загранічных Rzeczypospolitej Polskiej. Свае спачуванні накіраваў на адрес епіскап Гродзенскі і Валкавыскі Артемій праваслаўныя царквы, епіскап самастойнай евангеліцка-лютэранскай царквы ў Рэспубліцы Беларусь Владимир Мейерсон, ад імя кіраўніцтва і амбасады суверэннага ваеннага мальтыйскага ордэна посол Пауль Фридрих фон Фюрхер, посол Франции в Республике Беларусь Мишель Ренери, генеральный консул Республики Польши в Бресте, представники дипломатичных миссий у нашей краине, prezes Polskiego Związku Katolicko-Społecznego dr Ryszard Gajewski. Swoje osobiste спачуванні выказаў амбасадар Словаччыны ў Казахстане, былы кіраўнік амбасады Словаччыны ў Беларусі, спадар Славомір Рэгак. Ад імя Рады біскупскіх канферэнцый Еўропы, генеральны сакратар Рады монсеньор Дуарте да Кунья, старшыня канферэнцыі епіскапату Польшчы, мітрапаліт Пшемысльскі арцыбіскуп Юзеф Михалік. Ад імя канферэнцыі біскупаў Турцыі, старшыня біскуп Ругерто Франчешини и генеральный секретарь конференции бискупов Турции монсеньор Антон Булай. От имя конференции епископату Литвы бискуп Гинтарас Грушас. Своє спочуванні дослал кардинал Любомир Гузар, верховный архиепископ Киева-Галицкий на эмеритуре, был верховный экзарх Украинской греко-католической церкви. Митрополит архиепархии Мати Божией в Москве, арцибискуп митрополит Пауло Петци, арцибискуп митрополит Гданьский Славой Лешек Глудь, арцибискуп митрополит Щетинско-Каменский Анджей Деньга и бискуп Марьян Блажей Крушилович, арцибискуп митрополит Познанский Станислав Гондецкий, арцибискуп Генрик Гозер, ординарий Варшавско-Пражской диецезии, бискуп Казіміш Гурны, бискуп Жашовский. Своє спочуванні дослав бискуп Тельшайський Йонас Борута з Литви, бискуп Хельсінський Теему Сіппо з Фінляндії, бискуп Філіппе Йордан з Естонії, арцибискуп Іван Юркович, теперішній нунций у Російській Федерації, були нунций у Республіці Білорусь. Дослав своє спочуванні ректор Люблінського католицького університету ім'я Яна Павла II, професор, доктор хабілітований ксьонз Станіслав Вільк. Своє спочуванні дослав виконавчий директор доброчинної католицької організації Реновабіс доктор Герард Альберт.
Своє спочування дослали генеральная настоятельница ордена сестер Уршулянок Сердца Езуса Канаючего, сестра Франтишка Сагун, генеральная настоятельница ордена сестер Аданьолов, матка Йоланта Радик, провинциальная настоятельница Шенштадтского института сестер Марии, сестра Лидия Червонка, генеральный настоятель ордена ксензов арианистов, отец Флавио Пелозо, генеральный настоятель Уральского региона Товариства Божьего Слова, отец Якуб Блащишин, провинциальный настоятель провинции Звестования пана ксензов палатинцев, отец Адриан Галлас, ад імя християнского адукацыйнага центра імя святых Мефодія і Кириллы свае спачуванні даслаў першы намеснік старшыні Давгяла Григорий Анатольевич. Таксама свае спачуванні даслаў загадчык кафедры рэлігіязнаўства Інстытута тэалогіі імя святых Мефодія і Кириллы прафесор Андрей Данілаў. І гэтыя спачуванні працягваюць паступаць, працягваюць прыходзіць факсы, имейлы, лісты. Шчыра дзякуем за гэтую духовную лучнасць з намі. Со словами спачування до нас звернецца найбліжэйшы супрацоўнік ксяндза кардынала Казіміра Свёнтака, камандор ордена святого Григорія Вялікага, пан Віктор Вільк. Eminencjo, ukochany księże kardynale, ojcze i przyjacielu. 18 lat wędrowaliśmy po tych białoruskich drogach, po białoruskich problemach, po świątyniach, katedrach i zwykłych, przydrożnych kapliczkach. I nie tylko na Białorusi, w Europie również. Chciałem Tobie dzisiaj w imieniu swoim i całej rodziny, z którą byłeś zżyty, serdecznie podziękować za to, że zechciałeś korzystać z pomocy, zechciałeś słuchać moich architekta rad i że miałem zaszczyt pomóc Ci w odbudowaniu Mińskiej Archikatedry, Pińskiej Archikatedry, seminarium duchownego, którego zostałeś w 2001 roku rektorem, a które seminarium to ukończyłeś w 1939 roku. Господар Віктор Вільк, архітектор, щільно супрацоўнічаў з кардыналам Свёнткам, кіруючы праектамі аднаўлення катэдральнага касцёла ў Пінску, таксама катэдральнага касцёла Найсвятейшага імя Марыі ў Мінску і міждыяцэзіяльнай вышэйшай духоўнай семінарыі імя святого Тамаша Аквінскага ў Пінску. Opiekowałeś się nami tutaj, opiekowałeś się Kościołem tu. W tej chwili гэтых людзей звязвала не толькі сумесная дзейнасць, праца па адбудове сакральных будынкаў, але таксама і щирая приязнасць. Господар Віктор ставіўся да кардынала як да свайго таты, духоўнага айца, i быў для яго падтрымкаю і ягоным памочнікам у вельмі важных справах, бо святар не можа быць спецыялістам па будаўніцтве. Святару патрэбныя кваліфікаваныя парады спецыялістаў, а святар мусіць быць спецыялістам па чалавечых душах, якім быў кардынал Казімір Свёнтак. Спачування выкажа ксёндз кардынал Янис Куяц, арцыбіскуп Рыжскі, на пенсии. Привет всем от верующих в Латвии и от города Валги, где кардинал Свёнтак родился. 2-3 минуты в память кардинала Казимира.
У некоторых святых людей было мнение, что день смерти есть наиболее счастливым в жизни, ибо кончаются все земные проблемы и начинается жизнь у Господа Бога. В Священном Писании читаем: «Не видел того глаз, не слышало ухо, не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим его». Да иначе и быть не может, ибо речь идет о жизни у Творца всего космоса. В доме Отца моего обителей много, говорит Христос. И вполне понятно, что верующие тоскуют по Царству Небесному, как по дому родному. Словами псалма молятся верующие с давних времен: «Боже, Ты мой Бог, Тебе от ранней зари ищу я, Тебя жаждет душа моя». Самое ценное в жизни – это любовь, взаимная между Богом и людьми. Однако оказывается, что любовь требует жертв. Пожалуйста, сравните. Господь Бог сотворил мир без всякой трудности. Сказал слово, и все стало. Но чтобы дождаться взаимной любви от людей, Господу Богу пришлось стать человеком, прожить на земле 33 года, пройти крестный путь и умереть на кресте. Господь сделал все для нашей многолюдной, для своей многолюдной семьи, чтобы спасти их и пробуждать сердце их к любви. Разве не больно родителям, если дети отвергают их? Церковь особенно советует молиться и размышлять о страданиях Христа. И Господь Бог ведь наш Отец Небесный. Часто припомним себе, что мы ежедневно находимся в пути к Царству Небесному. И будем убеждены, что встреча с Богом будет счастливейший день в нашей жизни. Спасибо за внимание. Со словами спочування звернется до нас ksiądz кардинал Станислав Дзивиш, митрополит Краковский. W przesłaniu prezydenta Komorowskiego, a także w przesłaniu marszałka Sejmu zawarte są nasze uczucia i myśli wszystkich Polaków. Wszyscy Polacy dzisiaj myślami są przy tej trumnie, szczególnie Kościół Polski, reprezentowany tutaj przez delegację arcybiskupa z Olsztyna, biskupów z Ełku, biskupów z Lublina, jest biskup także, oczywiście biskup z Drohiczyna. Wszyscy przybyliśmy, aby okazać solidarność. Solidarność z Kościołem katolickim i innymi, którzy traktowali pierwszego kardynała na Białorusi jako przyjaciela, a może i ojca. Nasza solidarność biskupów i Kościoła w Polsce i modlitwa. Kardynał Świątek Kazimierz był nam bardzo bliski, a jeszcze bardziej po jego śmierci środki przekazu, gdy przekazały całe życiorys jego, stał się nam bardzo bliski i pozostanie na zawsze w naszej pamięci. Jako wyjątkowy świadek Jezusa Chrystusa, można powiedzieć męczennik ostatnich ciężkich czasów komunistycznych czy nazistowskich. Ojciec Święty Jan Paweł II kiedyś nazwał kardynała Sapiehę
ojcem ojczyzny, niezłomnym kardynałem. Trzeba i należy odnieść te słowa dziś do kardynała Świątka. Niezłomny kardynał, niezłomny świadek Jezusa Chrystusa. Tak jak w swojej mowie wcześniej arcybiskup wasz powiedział, że byłem przy Ojcu Świętym tyle lat i śledziłem Jego miłość do waszego narodu. Bardzo się troszczył w ciągu całego pontyfikatu, a potem, gdy przyszła wolność, starał się współdziałać w odbudowaniu waszego Kościoła. I znalazł człowieka, na którym mógł budować, odbudować razem z Kościołem Kościół zniszczony po czasach prześladowania komunistycznego. I tym człowiekiem był ksiądz Kazimierz Świątek, którego poznał w Rzymie, z którym mogę powiedzieć, że się zaprzyjaźnił i którego powołał potem do biskupstwa i do kolegium kardynalskiego. Budował razem z nim Kościół, odbudowywał. Dlatego też i pierwszego kardynała na Białorusi można nazwać odnowicielem budowniczym na nowo Kościoła katolickiego. Zapewniam o naszej bliskości, a szczególnie modlitwie za duszę świętej pamięci kardynała Świątka, mogę powiedzieć także i mojego przyjaciela. Bóg zapłać. Такие ж подобные слова учора выказал у Мінску кардинал Бачкіс, арцыбіскуп Віленскі, Аудрісіозас Бачкіс, назваўшы кардынала Świątka сведкам веры, які ў целе і ў душы подзяліў выпрабаванні і цяжкі лёс нашага народа. Духовные особы, представники державной влады, гости, браты и сестры, мы подяковали Богу за великого кардинала. Мы молились о Божьей милосердности для его. Мы жадали своими молитвами и принятыми коммуниями вечного счастья этому человеку, который прошел Кальварию 20-го століття. Хочу подякувати усім, хто прийняв уділ у этой святої мші, у гэтым набажэнстві. Так само усім тим, хто молився 2 дні тому у Мінській кафедрі. Дякую його еміненції, ксензу кардиналу Станіславу Дєвішу, особистому секретару в свій час благословленого папи Яна Павла II, який добре відав кардинала Казіміра Świątka, який неоднойче з ним спотикався і який його вельми цінив. Дякую, еміненцію, за вашу обecność, za to, że eminencja chciał być tutaj razem z nami. Tą godzinę próby, godzinę dziękczynienia i godzinę błagania o Boże miłosierdzie. Ojciec Święty Jan Paweł II promował Boże miłosierdzie. Drugi Kongres Miłosierdzia Bożego odbędzie się w Krakowie Lagiernikach. Nie jest to przypadek, bo tam właśnie, stamtąd wychodzi ta iskra Miłosierdzia Bożego, jak powiedział Jan Paweł II. Dzisiaj temu Miłosierdziu Bożemu polecamy duszę świętej pamięci księdza kardynała Świątka. Dziękuję Jego eminencji, księdzu kardynalu Янису Пуецу z Риги. Ведаю, что вы были добрыми сябрами, хорошими друзьями, что вы много раз спотыкались. И лёс одного эминенции, лёс другого эминенции – это тяжкий лёс. Але лёс, який веде до нового життя, до odbudowy Kościoła. I ksiądz kardynał Świątek odbudował, i wy, eminencja, odbudowywali i odbudowujecie jeszcze. Niechaj dobry Bóg wam błogosławić. Tak samo wielka wdzięczność kardynalu Józefu Audrysu Baczkisu, jaki oznaczają Świętую Mszę 2 dni temu u Мінській катедрі. І він спеціально прибув, щоб розвітатися зі своїм сябром з Вільна. Як вельми приємно. Кардинали розвітуються з кардиналом. Кардинальська колегія не тільки там у Римі, але так само і у цей час, коли Костюл переживає годину
ciężkości, godzina wypróbowaniu. Dziękuję wszystkim biskupom z Białorusi, biskupom z Ukrainy, z Polski, wszystkim tym z Rosji, wszystkim tym, kto chciał przyjechać na to nabożeństwo. Особлива подяка ксензу прилату Криспину Дугалю, часово повіраному апостольській нунціатурі у Москві, у Мінську, перепрошую, за його уділ сьогодні у набоженстві, 2 дні тому у Мінській катедрі. Присутність представника апостольської нунціатури – це наша лучність з апостольським посадом і зі святим Отцом. Особлива подяка делегації Православной Церкви на челе с викарием Минской епархии, епископом Борисовским Вениамином. Уже много казалось и сегодня, и у Минску особливо мы это вспоминали, что менавіта кардинал Свёнтак и митрополит Филарет учинили вельми много для развития отношен поміж нашими церквами-сестрами. Дякую за вашу присутність. Передайте мои наилепшие пожелания митрополиту Филарету и сподіваюся, что в будущем мы так само будем идти тем самым шляхом, как совместно обвещать Евангелие, как совместно боронить христианские коштовности и совместно на коштовностях Евангелия будовать нашу будущее. Дякую для вас. Дякую представникам державної влади, повноваженому по справах релігії і національності Гуляку Леоніду Павловичу за прочитане письмо президента, послання. Передайте президенту наші найлепші пожадання. Дякую за те, що в цю годину так само ви були з нами, за ваше послання, яке ви подослали, і так само за допомогу. У вашій особі хочу подякувати державним владам різного рівня за допомогу. Коли кардинал хворів, коли зламав шийку бедра в минулому годі, треба було хутко перевести у Мінськ на операцію, і без допомоги держави це було б вельми тяжко. І коли був у шпиталі, і потім, коли знайшовся тут, другий раз у шпиталі у Мінську, я ведаю, кілька разів з Мінська їхали бригади хуткої допомоги, так само з Бреста, кілька спеціалістів їхало одразу. Як тільки було сказано, що Святак потребує цієї допомоги, одразу проблеми вирішалися. Так само і сьогодні на цю урочистість розмовляв з різними біскупами, які приїхали з-за межі, як було з візами одразу. Це знак солідарності з Костьолом, допомоги Костьолу. І дякую за це. Без вашої допомоги, напевно, тяжко було б зорганізувати таке набожество. Навіть перевоз тіла кардинала з Пінська у Мінськ, і так само назад, коли і міліція супроводжала, і спеціальна машина, яка везла катафалк, це вельми важливо. Дякую для вас за це. Дякую старшині Брестського обласного виконавчого комітету, який так само вельми много зробив, Сумар Константину Андрійовичу, який сьогодні знаходиться в командировці, але вчора він тут був. Вчора він поклонився кардиналу, вчора навідав катедру і був серед нас. Дякую старшині Пінського городського виконавчого комітету, Городичу Олександру Олександровичу. Ви, напевно, добре відали кардинала, ви жихарі одного і того ж самого города. І за те, як ви організували і сьогоднішнє набоженство, допомогли його організувати, велике дякую. Відаю, що добрі відносини поміж місцевими уладами і кардиналом завжди були, допомагали. Тому як влада, як держава, так і Костьол поставлені для чоловіка. Ми працюємо для чоловіка і можемо много разом зробити. Дякую для вас. Дякую представникам дипломатичного корпусу. Thank you very much for representatives of different diplomatic missions. Your presence here is a sign of solidarity with the Catholic Church of Belarus in this very, very special sorrow moment of our life. Thank you very much. May Almighty God bless you, you and your countries. Дякую делегації Ураду Польщі на чолі з шефом канцелярії президента Польщі, міністром Jackiem Michalkowskim. Dziękuję bardzo dla delegacji rządu polskiego, przedstawicieli prezydenta, parlamentu. Jest to bardzo ważne. Dziękuję za te słowa, które my słyszeliśmy.
od prezydenta, od Senatu, przewodniczącego Senatu. Znak solidarności, który jest tak potrzebny dzisiaj dla nas wszystkich. My musimy dzisiaj budować mosty. Czas rozrzucać kamienie już przeszedł. Dzisiaj wyzwania naszego czasu są tak niebezpieczne, że tylko razem można na nich odpowiedzieć. Polska jest krajem katolickim, krajem chrześcijańskim, Białoruś też jest krajem chrześcijańskim. Więcej prawosławnych, ale katolicy też stanowią drugie wyznanie, dlatego razem będąc możemy wiele, wiele uczynić. Dziękuję bardzo, szczęść Boże. Dziękuję świętaram, zakonnikom i zakonnicom, przedstawnikom różnych kościelnych ruchów i wspólnością, jakie przybyli na te uroczystości, jakie tak samo dopomagali przy chorobie kardynała, opiekowali się im. Особливую подяку хочу виказати медицинським работникам, які лічили, опікувалися księdzом кардиналом Казіміром Святим під час його хвороби. І у Мінську, у Пінську, так само у Любліні, як був. Тут є професор навіть з Любліна. Дякую для пана професора з Любліна, який тут є з нами. Так само хочу подякувати для арцебіскупа Земби, який сьогодні з'являється армянським арцебіскупом, але у свій час він був белостоцьким арцебіскупом, і коли кардинал вельми моцно захворів, він йому вельми много допомог. Дякую, Ексцеленцію, за ту допомогу, яку Ексцеленція, ksiądz biskup Wojciech Ziemba pokazał w swoim czasie przy leczeniu księdza kardynała Kazimierza Świątka. Особливо дякую так само парафії Святого Яна Хрестителя у Серебранці, особисто księdzu Ігору Лашуку за труну, у якій буде похований ksiądz кардинал. Я ведаю, отець Ігор, як кардинал тебе любив, як ти відносився з пашаною до кардинала. І коли кардинал помер, ти прийшов до мене і сказав, труна – це наш подарок. Коли може той апошній дом, у яким буде чекати апошнього суду, ksiądz kardynał. Dziękuję panu inżynieru Wiktoru Wielku, jaki wśród nas, jaki występował przed nami. Jak on sam сказал, 18 lat, oni jeździli po Białorusi wzdłuż i poперек, i nie tylko po Białorusi. Dziękuję panie Wiktorze za pomoc, za obecność i za tę pomoc tutaj w te dni. Jeden z pierwszych telefonów, który otrzymałem o śmierci kardynała, był właśnie od pana Wiktora. Niech dobry Bóg błogosławi. Хочу подякувати księdzu kancleru Stanisławu Paulinie, kancleru Пінської курії, а так само byłому kancleru, який розпочинав, з яким ksiądz kardynał rozpoczynał swoje biskupskie służenie, теперішньому пробощу у Лахічні księdzu Tadeuszу Szeszko. Mianowicie na jego plecy legła odказność za organizację tego nabożeństwa, praktycznej organizacji tego altar i inna logistyka, jak my dzisiaj кажемо, все это sprawa jego ruk. Dziękuję ksiądz Tadeusz, dziękuję tak samo ksiądz Stanisław za waszą pracę, za oddaność kardynału i za ten wkład, jaki wy wnieśli, aby odbyły się te uroczystości składane. Подякувати хочу Курії і у Пінську, і у Мінську. Ведаємо, що творилося в ті дні, як прийшла вістка об смерті кардинала. І телефони, і факси, і мейли, все треба було приймати, все треба було зорганізувати. Це так само вельми важливо для всіх нас. Дякую так само пані Барбарі Шиманській, той, яка опікувалася кардиналом довгі-довгі роки. Сердечно дякую, пані Барбаро. Dziękuję za tą pomoc. Kiedy ksiądz kardynał przyszedł z więzienia, on nie mógł gdzie mieszkać. Wasza rodzina go przyjęła. I tak i został. Ten maleńki domek stał się pałacem kardynała, pałacem arcybiskupim. Ale dzięki tej atmosferze, którą pani zawsze tworzyła tam. Dziękuję. Na pewno te sprawy charytatywna, sprawa miłosierdzia, sprawa miłości do bliźniego będzie policzona u Boga i Pan Bóg za to odpłaci. Szczęść Boże, niech Bóg dobry darzy dobrym zdrowiem.
Хочу подякувати так само делегації з Росії, і особливо тому, що арцибіскуп Пеці прислав свої спочування, ми були моцно зв'язані, а сьогодні його генеральний вікар і канцлер тут, арцибіскуп Пеці не мог, бо знаходиться у Італії. Дякую хору Пінської катедри, який так само хутко забрався і сьогодні співав добре. Дякую ще літургічній службі на чолі з ксензом Яном Кремісом, семінаристом, міністрантом, службі парадку, так само міліції, з якої, як мені сказали, тут вельми було добре працювати, бо ми ведаємо, що нелегко і паркінги зорганізувати, і порядок зорганізувати, а це все потрібно для нас. Особливо хочу подякувати так само ксензу Юрію Санько, який много займався організацією набоженству і у Мінській катедрі, і тут сьогодні добре, коли літургія зорганізована добре, тоді і нам молитися легче. Дякую ще раз усім. Вам, дорогі вірні. Сонце, спекота, але ви прийшли. Я, відомо, останні 20 років тут не бував, і коли бував, то вельми рідко. Але я бував і при консекрації ксенза біскупа, і при візиті інших біскупів. Стільки людей, скільки сьогодні, тут ніколи я не бачу. Може було більше, не веду, але я не бачу. Ваша присутність – це удячність, знак удячності великому кардиналу. І на самий великий помник, який ми можемо йому сьогодні поставити, це наша молитва. І нехай цей помник буде завжди живий, щоб ми пам'ятали об кардиналі і на його вченні будували свою будучиню. І ще одна об'ява. 30-й день з дня смерті кардинала набоженства відбудуться у Мінській архікатедрі і у Пінській архікатедрі 20 жнивня о 12 годині. Запрошуємо усіх людей. Так само, користуючись цієї нагоди, хочу запросити і біскупів, і святарів, і вас, вірники, 27 жнивня о 12 годині у Пінську катедру на урочисте набоженство з нагоди моєго призначення апостольським адміністратором Пінської дієцезії. Я ще раз дякую. І дякую тобі, дорогий кардинал Казимір Свьонтик, за твоє служення, за твій приклад. Тепер розпочнеться набоженство, під час якого ти пройдеш опошній шлях до того місця, де будеш чекати у воскрешення з померлих. І сподіваємося і віримо, що це воскрешення приведе тебе до життя вічного в небі, чого своїми молитвами від усього серця тобі жадаємо. Зараз розпочинаються обряди опошнього розвітання. Розвітання в процесі до труни і молитва. Позднее відбудеться процесія до місця поховання і молитва перед місцем поховання. Так само за умом молитвы будет организоваться процессия, яка будет виглядати наступним чином. Криш, сестры законные, представники державної влади і дипломатичного корпусу, святари, біскупи, труна, близькі супрацовники і родні, і пізніше йдуть вірники. Обряды апошняга развітання – это самый апошні обряд, який адбываецца над целом спачылага кардынала Казіміра Свёнтка непасрэдна перад пахаваннем. Гэтыя абрады узначальвае арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич, прызначаны недавно святым айцом Бенедыктам XVI, апостольскім адміністратарам Пінскай дыяцэзіі. Абрады апошняга развітання называюцца таксама абрадамі даручэння, бо у зямлю, у месца спачынку аддаецца толькі тое, што знікомае, цялесная абалонка чалавека, а душа даручаецца Пану Богу.
анёлы праводзяць гэтую душу у вечную сялібу, у дом нябеснага Айца. У гэты час святары моляцца і вернікі моляцца над целам спачылага кардынала Свёнтка. Святары бяруць удзел у набажэнстве абодвух абрадаў. Бачым цяпер прадстаўнікоў грэка-каталіцкай царквы, якія таксама бяруць удзел у гэтых жалобных набажэнствах. Пахавальную святую імшу, якая праходзіла перад катэдральнай базілікай у небаўзяцельнай свяцейшай Панны Марыі ў Пінску, цэлебраваў арцыбіскуп кракаўскі кардынал Станіслаў Дзівіш, які на працягу доўгіх гадоў з'яўляўся асабістым сакратаром, спаведніком, духаўніком благаслаўлёнага Яна Паўла II. А цяпер адбываюцца абрады апошняга развітання або даручэння, якія правядзе арцыбіскуп Тадзеуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, прызначаны таксама апостальскім адміністратарам пінскай дыяцэзіі. Так сталася, што менавіта арцыбіскуп Тадзеуш Кандрусевіч здзейсніў рукапалажэнне ксяндза пралата Казіміра Свёнтка ў біскупы, здзейсніў яго біскупскую хіратанію. І цяпер менавіта ён, той, хто пасвячаў Казіміра Свёнтка ў біскупы, ён будзе праводзіць яго у апошні зямны шлях. У гэты апошні шлях вырушае толькі цела, часовыя парэшткі, а душа скіроўваецца да неба, дзе яго прымаюць анёлы, і праз заступніцтва Марыі, маці міласэрнасці, выява якой была змешчана ў біскупскім гербе кардынала Свёнтка, гэтая верная душа скіроўваецца да Пана Бога. Безумоўна, пасмяротная, загробная доля душаў нам невядома, але мы спадзяемся, што кардынал за свае высілкі, намаганні і цярпенні будзе ўзнагароджаны ў небе. Nasz brat zasnął w pokoju z Chrystusem. Z wiarą i nadzieją życia wiecznego polecajmy Go miłosierdziu Bożemu. Prośmy Boga, aby kardynał Kazimierz, który przez chrzest stał się przybranym dzieckiem Bożym i w ciągu życia karmił się ciałem Chrystusa, teraz został wezwany na ucztę dzieci Bożych w niebie i razem ze świętymi stał się dziedzicem obiecanej nagrody wiecznej. Módlmy się do Boga także za nas, pogrążonych w żałobie, abyśmy razem z naszym bratem mogli wyjść naprzeciw Chrystusa, gdy On życie nasze objawi się w chwale. Niech ta nadzieja przenika nasze skupienie i naszą modlitwę. Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw, mieszkańcy chwały wszyscy święci Boży. Z obłoków jasnych zejdźcie aniołowie, rzeszą zbawiony spieszcie na spotkanie. Anielski orszak niech tą noszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a pies zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed obliczem Boga Najwyższego. Niech Cię przygarnie Chrystus uwielbiony, On wezwał Ciebie do Królestwa Świata. Niech na spotkanie w progach Ojca domu o Ciebie wyjdzie litościwa Matka. Anielski orszak nie
Zbawicielu, jedyne światło, które nie zna zwierzchu, bądź dla tej duszy wiecznym odpocznienie, pozwól oglądać chwały Twej majestat. Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a jej zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed Хай obliczem анёлы прымуць Boga. тваю душу і правядуць яе ў неба. Такі спеў гучыць. Wszechmogący Bóg odrodził Cię z wody i Ducha Świętego na życie wieczne. Niech zatem dopełni dzieła, które rozpoczął na Chrzcie Świętym. Цяпер адбываецца акрапленне труны. Як душа чалавека на пачатку жыцця адраджаецца у сакраменце хросту праз спаліванне вадою, таксама на заканчэнне зямнога жыцця цела акрапляецца асвячаную вадою. Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego. Niech Bóg przyjmie Cię do swojej chwały. На знак адраджэння да новага жыцця, на знак з мёртвых паўстання, уваскрашэння, на якое ўсе мы спадзяемся. Пасля акраплення адбываецца таксама акаджванне, бо цела чалавека з'яўляецца святынёю Духа Святога. Жыццё чалавека, дадзенае Богам, таксама святое. Яно распачынаецца ў таямніцы ва лоне маці па волі Божай і завяршаецца таксама па волі Божай. Ніхто не мае права вырашаць, калі завяршыцца жыццё чалавека, акрамя самога Бога. На знак гэтай выключнай святасці адбываецца акаджэнне czasowых paryżków. Ojcze nieskończenie dobry, w Twoje ręce polecamy naszego brata kardynała Kazimierza i mocno ufamy, że razem ze wszystkimi, którzy umarli w Chrystusie, będzie miał udział w Jego zmartwychwstaniu. Dzięki Ci składamy za wszystkie dobrodziejstwa, którymi obdarzyłeś Twojego sługę w ziemskim życiu i które za Jego pośrednictwem nam przypadły w udziale. Boże, wysłuchaj miłosierne nasze prośby i spraw, aby bramy raju otworzyły się przed Twoim sługą. Nam zaś, którzy pozostajemy na ziemi, daj moc, abyśmy się wzajemnie pocieszali słowami wiary, aż spotkamy się wszyscy w Chrystusie i na zawsze połączymy się z Tobą i z naszym bratem. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech aniołowie zawiodą Cię do raju, a gdy tam przybędziesz, niech przyjmą Cię męczennicy i wprowadzą Cię do krainy życia. Пахавальная антыфона. Я ёсць у воскресенні і жыццё. Niechaj Cię podejmą i z Chrystusem zmartwychwstał. Христус – гэта наше воскресенне і жыццё. Той, хто памірае ў Хрысце, разам з ім ускрэсне з памерлых у дзень апошняга суду. Цяпер святары, многіх з якіх пасвяціў, удзяліў святарскае пасвячэнне спачылы кардынал Свёнтак, бяруць на плечы труну з ягоным целам і пераносяць па пінскіх вуліцах у крыпту, туды, дзе у мармуровым саркафагу з белага мармуру цела кардынала будзе спачываць да дня апошняга суду, калі на гук трубы анёлаў усе памерлыя ўстануць з магілаў, каб стаць перад суддзёю нашым Богам.
час працэсіі гучаць пахавальныя спевы, у якіх выражаецца наша вера на тое, што са смерцю не сканчваецца жыццё, што зямное жыццё — гэта толькі падрыхтоўка да шчаслівай вечнасці, дзе не будзе цярпенняў, якіх так шмат выпала на лёс і на долю нашага дарагога спачылага кардынала Казіміра, дзе не будзе ўжо працы, цяжкасцяў, дзе чалавек ужо не будзе вандраваць удалечыні ад свайго нябеснага айца, ад свайго стварыцеля Бога, але дзе будзе сузіраць яго тварам у твар. Кожны, хто верыць у Хрыста, хто выконвае яго наказы, хто прымае яго цела і кроў, можа быць упэўнены у тым, што яго жыццё не скончыцца, а будзе працягвацца пасля смерці ў вечным шчасці. Мы, на жаль, не можам прасачыць увесь шлях працэсіі, таму што гэтага не дазваляюць нам абмежаваныя тэхнічныя магчымасці, але калі ўжо працэсія падыдзе да крыпты, тады малітвы, апошнія малітвы над труною з целам спачылага кардынала Свёнтка, мы таксама зможам у іх удзельнічаць, бачучы гэта на онлайн, бачучы, гледзячы, удзельнічаць у іх, назіраючы праз інтэрнэт. Гэтая трансляцыя арганізаваная па ініцыятыве архібіскупа мітрапаліта Тадзеуша Кондрусевіча, парталам канферэнцыі каталіцкіх біскупаў на Беларусі «Католік Бай». Мы бачым цяпер галоўны алтар, на якім адбывалася пахавальная святая імша, якую цэлебраваў кракаўскі арцыбіскуп кардынал Станіслаў Дзівіш. Перад ёю катафалк з гербом спачылага кардынала Казіміра Свёнтка. На гэтым катафалку падчас пахавальнай святой імшы была змешчана труна з целам спачылага кардынала. Цяпер на плячах святароў часовыя парэшткі кардынала пераносяцца па вуліцах Пінска у крыпту. Крыпта размешчана у сутарэннях катэдральнай базілікі у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі ў Пінску. У сутарэннях касцёла, якому прысвяціў большую частку свайго жыцця і служэння нястомны пінскі душпастар, арцыбіскуп, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, апостальскі адміністратар Пінскай дыяцэзіі, кардынал Казімір Свёнтак. Вялікі святар, вялікі чалавек. Надзвычай адметная асоба ў гісторыі Беларусі, імя якога будзе упісана ў летапісы нашай гісторыі і не толькі нашай, бо ягоны лёс адлюстраваў гісторыю нашай краіны у найбольш драматычныя яе моманты. Уся найноўшая гісторыя Беларусі, як у люстэрку, прасочваецца ў жыцці кардынала Свёнтка, які прыйшоў на свет тады, калі сусвет толькі-толькі ахапіла полымя жахлівай першай сусветнай вайны, якая сталася як бы адпраўным пунктам і пачаткам развіцця такіх жахлівых нялюдскіх ідэалогій, як камунізм і фашызм. Менавіта ад першай сусветнай вайны, ад гэтага вялікай катастрофы, жахлівай катастрофы узялі пачатак гэтыя сістэмы, што сталі ўвасабленнем д'ябальскага зла і нянавісці,
якія падзялілі народы і нацыі не толькі ў Еўропе, але і ва ўсім свеце. Вось цяпер мы бачым, як працэсія ідзе па цэнтральнай пешаходнай вуліцы Пінска. У працэсія распачынаецца крыжам, на якім памёр наш збаўца Езус Христус. Сёння таксама кардынал Казімір Свёнтак праходзіць праз брамы смерці, праз якія першым прайшоў наш збаўца, каб гэтыя брамы разбурыць і каб адкрыць іх для ўсіх людзей. Брамы са смерці да жыцця вечнага, да вечнае шчасце ў небе. Мы бачым, што прадстаўнікі інстытутаў кансакраванага жыцця, манахіні, сёстры законныя нясуць кветкі, вянкі, якіх вельмі шмат. Вянкі ад простых людзей, ад таксама высокіх асобаў, іерархаў касцёла, таксама ад кіраўніка нашай дзяржавы, прэзідэнта Лукашэнкі, які даслаў таксама спачувальную тэлеграму на адрас усіх вернікаў каталіцкага касцёла ў Беларусі з нагоды адыходу ў вечнасць вялікага душпастара кардынала Казіміра Свёнтка. Дзесяткі святароў прыбылі на апошняе развітанне з пастарам, са спачылым кардыналам Свёнткам. Многіх з гэтых святароў кардынал Казімір Свёнтак пасвяціў у святары. Таксама ўжо тут ёсць сярод святароў, якія бяруць удзел у пахаванні, выпускнікі, адроджанай кардыналам і некалі скончанай ім пінскай духоўнай семінарыі. Касцёл катэдральная базіліка ў Небаўзяці Найсвяцейшай Панны Марыі з'яўляецца адным архітэктурным комплексам з будынкам семінарыі, якая размясцілася ў мурах старадаўняга францішканскага кляштара на маляўнічым узбярэжжы ракі Піны. І такім чынам часовыя парэшткі кардынала, ягонае цела назаўсёды застанецца тут, дзе праходзіла яго жыццё. Ён, напэўна, і пасля смерці будзе прыкладам і духоўным айцом, апекуном для тых, каго Бог пакліча прысвяціць яму сваё жыццё, для тых юнакоў, якія шчырым сэрцам адгукнуцца на Божае пакліканне і, падобна да кардынала, пажадаюць цалкам прысвяціць сваё жыццё Богу, прысвяціць сваё жыццё служэнню яго касцёлу ў святарстве. Каталіцкі святар не мае сям'і. Ягоная сям'я – гэта ягоныя вернікі. І вось сёння мы як быццам бы сталі напалову сіротамі, бо адышоў наш тата, для многіх з нас дзядуля, кардынал Казімір Свёнтак. Напэўна, яго душа цяпер радуецца у сялібах нябеснага айца, а мы тут смуткуем з прычыну яго адыходу, але наш смутак поўны надзеі на тое, што мы зноў сустрэнемся з ім у нябесным валадарстве. На развітанне з кардыналам Свёнткам прыбылі таксама кардыналы з Польшчы, з Літвы, з Латвіі. Пазаўчора ў Мінску жалобную святую імшу пры целе кардынала Свёнтка ўзначаліў арцыбіскуп віленскі кардынал Аудрис Йозас Бачкіс.
які таксама адзначыў, што кардынал Свёнтак з'яўляецца жывым увасабленнем найбольш драматычнага перыяду гісторыі нашай краіны і нашага народа. Таксама сённяшнія пахавальныя цырымоніі узначаліў кардынал Станіслаў Дзівіш, арцыбіскуп кракаўскі, які на працягу доўгіх гадоў з'яўляўся асабістым сакратаром благаслаўлёнага Яна Паўла II папы, які прызначыў пінскім біскупам і арцыбіскупам мінска-магілёўскім спачылага і таксама мінаваў кардыналам спачылага Казіміра Свёнтка. Таксама прысутнічае тут кардынал Яніс Пуец, арцыбіскуп рыжскі на пенсіі, які на працягу доўгіх гадоў з'яўляўся рэктарам рыжскай вышэйшай духоўнай семінарыі, адзінай рускамоўнай семінарыі на тэрыторыі былога Савецкага Саюза, дзе былі выхаваныя многія святары, якія працуюць таксама на Беларусі. Гэта старэйшае пакаленне нашых святароў. Менавіта ў Рызе, у рыжскай духоўнай семінарыі, якой кіраваў прысутны тут кардынал Яніс Пуец, вучылася старэйшае пакаленне нашых беларускіх святароў. Цяпер мы бачым, што труну з целам спачылага кардынала устанаўліваюць на катафалку непасрэдна перад уваходам у крыпту пад базілікай, катэдральнай базілікай Неваўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі Пінскай, дзе яна будзе спачываць. Біскупу Великосельцу Казіміру, які так много гадоў трываў пры кардынале, і асабліва ў гэтыя гадзіны, месяцы і больш ніж год яго цяжкай хваробы, так за гэтую апеку, за дапамогу і за пастырскую працу. Таксама пасля пахавання запрашаем усіх біскупаў, святароў, кансакраваныя асобы, прадстаўнікоў дзяржаўнай улады, дыпламатычнага корпуса і другіх іншых запрошаных асоб у семінарію на посілак. Prośmy Boga, aby pobłogosławił grób naszego brata. Miłosierny Boże, Ty dajesz odpoczynek. Prosimy Cię, pobłogosław ten grób i uwolnij od wszystkich grzechów duszę kardynała Kazimierza, którego ciało tutaj składamy, aby mógł razem ze świętymi bez końca radować się w Tobie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Абрад апошняе развітанне над целам памерлага кардынала Свёнтка узначальвае арцыбіскуп мітрапаліт мінска-магілёўскі Тадеуш Кандрусевіч, а яго дапаможны біскуп Антоній Зем'янка акрапляе цяпер мармуровы саркафаг. Гэты апошні дом, апошні прытулак, дзе цела спачылага кардынала Свёнтка будзе чакаць апошняга суду, дня ўваскрасення. Калісьці ў гэтай крыпце спачывала таксама цела слугі Божага Зыгмунта Лазінскага, першага пінскага біскупа, заснавальніка пінскай духоўнай семінарыі, дзе навучаўся таксама спачылы кардынал Свёнтак. Цяпер цела слугі Божага Зыгмунта Лазінскага перанесена ў касцёл, яно знаходзіцца ў каплічцы Маці Божай міласэрнасці пры ўваходзе ў катэдральную базіліку, а у пахавальнай крыпце будзе спачываць цяпер кардынал, будзе спачываць цела, часовыя парэшткі кардынала Казіміра Свёнтка. На крышцы белага мармуровага саркафагу надпіс
кардынал Казімір Свёнтак, арцыбіскуп, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, апостальскі адміністратар Пінскай дыяцэзіі. Няхай адпачывае ў супакоі. Абрады апошняга развітання адбываюцца на польскай мове, на той мове, якую пачуў упершыню кардынал Свёнтак, калі з'явіўся на свет. Цяпер абрады ягонага адыходу адбываюцца па-польску на ягонай матчынай мове. У пахавальных абрадах бярэ ўдзел вялікая дэлегацыя польскага касцёла на чале з кардыналам Станіславам Дзівішам, арцыбіскупам кракаўскім. Таксама урадавая дэлегацыя, у якой прадстаўнікі адміністрацыі прэзідэнта Польшы Браніслава Камароўскага, прадстаўнікі Сейма і Сената Польскай Рэспублікі. Таксама шматлікія прадстаўнікі дыпламатычных місій у Рэспубліцы Беларусь. Казімежа кардынала Свёнтка. Гэтую прыгожую велічную пінскую базіліку адбудаваў сваімі намаганнямі з дапамогаю спадара Віктара Вілька спачылы кардынал Казімір Свёнтак, і цяпер яна ўзносіцца над берагамі Піны як велічны помнік веры ў Бога, веры, якая робіць цуды, якая перамагае усе выпрабаванні і пераадольвае усялякі пераслед. Кардынал Свёнтак не толькі адбудаваў, але і захаваў у часы ваяўнічага атэізму ад знішчэння гэтую прыгожую святыню, якая з'яўляецца сапраўднай пярлінаю нашага беларускага дойлідства і сакральнага мастацтва. Boże, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my grzeszni z bólem zanosimy za Twojego sługę, kardynała Kazimierza. Wyzwól go z więzów śmierci i daj mu udział w radościach raju z Twoimi świętymi przez Chrystusa Pana naszego. Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który tworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania. Amen. Niech Bóg udzieli żyjącym grzechu, a wszystkim zmarłym światła i pokoju. Зараз ужо завяршаецца абрад апошняга развітання, і арцыбіскуп мітрапаліт Тадеуш Кундусевіч благаславіць усіх удзельнікаў. Niech was błogosławi Ojciec i Syn i Duch Święty. Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Няхай Бог дасць табе піць з крыніцы жывое вады. Апошняе крапленне труны з целам спачылага кардынала Свёнтка. Як абяцаў нам наш збаўца, што той, хто верыць у яго, з нутра ягонага пацякуць струмяні żywoj wody użycie Prochem wieczne. jesteś i w proch się nie obrócisz, ale Pan Cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Гэтае пасыпанне зямлёю суправаджаецца словамі «Ты прах, і ў прах вернешся». Але Пан Бог уваскрасіць Ciebie ў апошні дзень. Kardynała Kazimierza w grobie. Ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowił śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi naszego brata, gdy przyjdzie w chwale. Бог, які сам памёр і ўваскрос у звычайным чалавечым целе. Мы верым, што Ён таксама уваскрасіць нашага спачылага брата, кардынала Казіміра Свёнтка. Гучыць спеў антыфона да Найсвяцейшай Панны Марыі «Вітай, каралева».
Сальве Регіна, Матер Мізерикордія, вітай, Каралева, Маці милосердності, жыццё, асалода і надзея нашая, вітай. Да Цябе звяртаемся мы, выгнаннікі, дзеці Евы, стогнучы і плачучы у гэтай даліне слёз. Мы яшчэ вандруем тут, на зямлі, працягваецца наша жыццёвая пілігрымка, якая ўжо завяршылася о 9 гадзіне раніцы 21 ліпеня для нашага брата, нашага пастора і айца, кардынала Казіміра Свёнтка. Цяпер ягоную душу прымаюць у небе анёлы, каб занесці яе у сялібы Айца Нябеснага праз рукі Марыі, Маці міласэрнасці, а цела, ягоныя часовыя парэшткі, знойдуць апошні спачынак тут, у крыпце катэдральнай базілікі у Пінску. Перад тым, як труна будзе змешчана у мармуровы саркафаг, яна будзе змешчана таксама у другую цынкавую труну. Панський звястовав Панне Марії, і почала з Духа Святого. Святары, многіх з якіх удзяліў сакрамент святарства, пасвяціў спачылы кардынал Свёнтак, на сваіх руках заносяць цела свайго біскупа на месца ягонага пахавання. Калісьці першыя хрысціяне хавалі сваіх нябожчыкаў у катакомбах, бо у першыя стагоддзі ў Рымскай імперыі хрысціянства пераследавалася. Гэта немагчыма было рабіць адкрыта, а катакомбы былі такім месцам, куды можна было схавацца ад пераследу уладаў. Катакомбы, змешчаныя пад зямлёю, і сёння нагадваюць нам пра тыя часы і з'яўляюцца маўклівымі сведкамі ганенняў на веру, ганенняў на хрысціянства, якія спадарожнічалі вучэнню Езуса Хрыста ад самага пачатку ягонага існавання. Як збаўца быў забіты, таксама забівалі і пераследавалі ягоных вучняў. Цяпер тут, у падзямеллі, у крыпце, будзе, падобна як целы першых хрысціянаў у рымскіх катакомбах, будзе спачываць таксама цела спачылага кардынала Казіміра Свёнтка. Анёл панскі. Гэтая малітва, у якой праслаўляецца уцелаўленне нашага збаўцы, ягонае прыйсце на гэты свет у чалавечым целе, дзякуючы чаму мы ўсе атрымалі адкупленне і надзею на вечнае жыццё і збаўленне. Гэтая малітва ахвяруецца за душу памерлага кардынала Свёнтка, каб і ён быў далучаны да супольнасці адкупленых праз уцелаўленне, смерць і ўваскрашэнне Хрыста. Каб збаўчая смерць Хрыста сталася таксама прычынаю вечнага жыцця для ўсіх нас і для нашага спачылага пастора, кардынала Казіміра Свёнтка. Вечны супакой, вечны адпачынак дай яму, Пане Божа, а святло вечнае няхай яму свеціць, няхай адпачывае у вечным супакоі. Такімі словамі завяршаецца малітва Анёл панскі.
Гэтая малітва, як і ўсе абрады апошняе развітання, гучаць па-польску на матчынай мове спачылага кардынала. Ksiądz rektor, biskupy. Мы бачым галоўны ўваход у катэдральную базыліку у небаўзяці Найсвяцейшай Панны Марыі ў Пінску, у крыпце якой цяпер будзе спачываць да дня апошняга суду цела святой памяці кардынала Казіміра Свёнтка. Біскупы выходзяць з крыпты. Абрады завяршыліся. Завяршыўся абрад апошняга развітання. Завяршаецца таксама наша трансляцыя, якая была арганізавана для вас парталам канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі «Католік Бай». Каментаваў для вас гэтую трансляцыю я, Мікола Гракаў. Дазвольце на заканчэнне таксама выказаць падзяку кампаніі «Белтэлекам», якая забяспечыла тэхнічную магчымасць арганізацыі прамой онлайн-трансляцыі у сеціве пахавальнай святой імшы, абраду апошняга развітання і пахавання святой памяці кардынала Казіміра Свёнтка, якая адбывалася на пляцы перад базылікай, катэдральнай базылікай у небаўзяці Найсвяцейшай Панны Марыі ў Пінску. Абрады узначальваў кардынал Станіслаў Дзівіш, арцыбіскуп кракаўскі. Вялікі дзякуй усім, хто удзельнічаў у жалобнай святой імшы і ў пахаванні кардынала Казіміра Свёнтка праз онлайн-трансляцыю. Нагадваем таксама, што паводле традыцыі лацінскага касцёла імша за супакой душы спачыла кардынала Свёнтка адбудзецца 20 жніўня о 12 гадзіне у мінскім катэдральным касцёле Найсвяцейшага імя Марыі, а 27 жніўня тут у Пінску адбудзецца ўрачыстая святая імша, падчас якой сваю дзейнасць на пасадзе апостальскага адміністратара Пінскай дыяцэзіі урачыста распачне арцыбіскуп мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, апостальскі адміністратар Пінскай дыяцэзіі Тадэвуш Кандрусевіч. Вялікі дзякуй усім, заставайцеся з Богам.